Зараз мы пачнем другое паседжанне універсітэцкага семінару у фармаце гэтага сезона. Гэты фармат называется «Арка». Я не памятаю, як ён расшифровывается. Аналитика, рефлексия, культурная аналитика. Антология. Рефлексия, культурная аналитика. Бачите, какое складанное значение. Так вось, сённяшняя тема сфармулявана як разгубленная Европа. И по этой теме я, Татьяна Водолажская, не ведаю, кто из нас будет добрым следующим, а кто злым, будем распытывать Влада Величко. Как все разумели, Влад Величко являлся трансформейшн синкером в программе. Они есть еще? Они все живые еще. Значит, живые. Transformation Thinker. Transformation Thinker по программе фонда Бертельсмана. И эти Transformation Thinker набирались из самых разных краинов свету, от Латинской Америки до воюющих краинов Близкого Усходу, ну и вот потрапил туды Беларусь. Влад Величко был экспертом, ну и зараз является, форума СЮД. Это такое галінаванне шведского фонду, агенции шведской развития. Она такая колониальная установа. Швеция хоть и не является буйной империалистичной краиной, але ж веде вельми интенсивную такую международную политику. И я лічу, что это одна из больш грунтовных и разумных краинов, якія працуюць с краинами третьего света, с развивающимися краинами, у тым ліку и Беларусью. Ну и главное, что треба позначить про Влада, это то, что он был спикером громадянской супольности усходнего партнерства, инициативы, которая была створена у 2009 году. Спочатку она задумывалася як польско-шведская инициатива для краинов на заходе былого Советского Союзу, акрамя прыбалтыйскіх, якія от пачатку взяли курс на интеграцию с Европой, а гэтыя краины, 6 краин, вагаліся и по-ранейшаму працягваюць вагацца. Так вось, гэты форум громадянской супольности усходнего партнерства, в межах якога по нашей инициативе были створаны национальные платформы громадянской супольности во всех 6 краинах. Гэты форум был одним из вымярэнняў гэтай польско-шведской инициативы ці инициативы усходнего партнерства, як яна стала называться после того, як ее падтрымала Германия. Гэтыя 3 вымярэнні, яны так бы узроўнямі ідуць. Вышэйшы ўзровень ці вымярэнне на вышэйшым узроўні – гэта саміты раз у 2 гады кіраўнікоў краінаў і урадаў гэтых 6 краінаў і адпаведна брюссельскай адміністрацыі. Другое вымярэнне – это парламенцкае вымярэнне, Euronest, так званы, у якім Беларусь амаль не прымала ўдзелу, бо дзейсны парламент не прызнаны Европой. Пасля 1999 года. И тому третий уровень взаимодействия с этих краинов с Еврозвязом на уровне громадянской супольности
фактично для Беларуси был отдельной пляцоўкай, где мы могли обмяркоўваць и национальные интересы, и, відповідно, давать оценку экспертную программу, якія там разворачивались и так далее. Тому думаю, что вот этого представления, я, напевно, еще не все позначу, достатково, как лечить влада одним з найбільш досвідчених і компетентних людей у питаннях сьогоднішньої європейської інтеграції і дочинення, взаємних дочинення Білорусі і Єврозв'язку. Мы же не про Белоруссию, разве собирались? Нет, ну да, я кажу, что про досвідченого и компетентного человека. А предметом нашего сегодняшнего разважания будет, ну, скажем, разгубленная Европа. Тут хутчэй я б зрабіў акцент на разгубленасці меркаванняў і мыслення про Европу, якое характэрнае сёння для шэрагу интеллектуалов европейских в сувязі с теми проблемами, которые навалились на Европу и Еврозвяз. Ну, мы их позначим по ходу размовы, я сподіваюся. Ну и еще большую разгубленность выкликают вонкавыя меркаванні, якія сыходзяць от России, от белорусских политиков, политологов, комментаторов разных. И я думаю, что просто дрэнна гэта ведаю, что такая ж разгубленность існуе у падыходах до Европы и у краінах, ну, скажем, БРИКСу, які прэтэндуе на пэўны захоп лідарства у глобальным свеце. Ну, таксама ёсць пэўная невызначанасць і ў астатніх глобальных гульцоў сусветных. Ну, напэўна, я сказаў і пра таго, з кім мы сёння размаўляем, і пра тое, што б я хацеў пачуць. Пра што гаварыць? Да? Ты штосьці дадаш? Ну, не буду. Ну, не будь. Тады заслухаем першапачатковую нейкую прамову нашага. Мы обіцяли питання. А? Мы обіцяли питання. Ну, то питання тоді давай ти. Ну, просто мне падаецца, што мы зараз, ну, якби, я принаймні там адчуваю, што з одного боку, там, ну, з экранаў, з тэкстаў ідзе, ну, нейкі такі, ну, все больше разумение, что, ну, якби, Европа сутыкаецца з пэўнымі крызісамі, якія не даюць ёй далей рухацца, і што гэта, ну, в нейкім сэнсе такі канец гэтай праграмы Европы, якая разгортвалася пасля другой сусветнай. І з іншага боку, ну, ёсць такое разуменне, што, в прынцыпе, ну, якби, сітуацыя крызісаў, яна, ну, натуральная для развіцця Европы, і можа, ну, тое, што адбываецца, яно, ну, зусім не з'яўляецца там нейкім крытычным для гэтай праграмы. І вось, ну, калі спрабаваць з гэтым разабрацца, то першае, ну, там, што, пра што хацелася б падумаць ці зразумець, а што сапраўды на сёння, ну, вось, у там тваім, напрыклад, разуменні, сапраўды з'яўляецца, ну, нейкімі такімі кропкамі, якія выклікаюць, ну, сапраўдную, ну, трывогу, так, за, вось, ну, за ідэю Европы, за нейкую там еўрапейскасць, праграму Европы. Што, ну, як бы, можна вызначыць як сапраўдна значнае, ну, трывожнае, калі можна так пазначыць. Ну, я, может быть, пачаў бы трошки вот з таго, як Владимир Владимирович мяне прадстаўляў, я праз гэта злавіў сябе там на одной такой думцы, што вот калі ВВ рассказываў пра вымярэнне ўсходняга партнёрства, ён назваў толькі 3
А я сижу и думаю, там же еще 3 есть. Да, там, например, мясцовые региональных уладов конгресс, да, альбо бизнес-форум и так далее. И это в певном сенсе для меня такий так само индикатор, то, что как бы наша привычка думать про Европу так, ну скажем, консолидовано линейно, і вона якби трошки відрізняється від тим, як Європа сама по собі, якби сама з собою обмірковує питання там своїх кризисів і своїх викликів. Это значит, что фактично, когда мы кажем про Европу, это значит вельми шматслойную такую якби, конструкцию, у якой відбувається шмат яких процесів. І это, я думаю, что вельми важно розуміти, коли ми там кажем про там, проблеми. Это значит, что нема одного узровню, на яким відбуваються всі процеси, а вони якби проникають праз усі ці слої. Так, може бути просто не підняти одразу всі ці речі, бо вплив там, тих самих комісій ЕКОСОК чи там місцевого самокерування на Єврокомісію, на Європарламент, ну це вже деякі додаткові такі речі, які... Ну, це додаткове можливо. Ну, другий момент такий, що мені, наприклад, коли казати про те, що бачно для мене, наприклад, у Європі, це, перш за все, там, вимірення бюрократично-дипломатичне, так? Тому що навіть з цим виміренням я в більшій ступені сутикаюся, чим, наприклад, з виміренням сінкерів, філософів і інших. Фактично ми більше якби, от, у нашій там, реальності громадсько-політичної сутикаємося з наступствами того, в яким стані знаходиться думка про це, як вона екстраполюється на такий практичний узровень європейської дипломатії. А хіба в этом фонде Бертельсмана вы не думаете про это, синкеры? Я у фонді Бертельсмана не думаю, тому що все ж таки я не являюся супрацовником этого фонду. До речі, у нас, якби, дякую Богу, несколько є таких білорусів, які потрапили в эту систему, скажем. Ну, це все ж таки хоча такий нетворкінг людей, які запрошені фактично до розмови про там, глобальні виклики, навіть не тільки європейські, от як ви і представляли. Ось. Тому ну, фактично, коли казати про проблеми Європи, то от я сутикаюся навіть з цими виміреннями. І тут я вже повинен докладніти уже сам. То, що вас цікавить от, у питаннях, які формулюються, це питання, як можна ставитися до гэтых проблем у Європі з нашого пункту погляду, там, ці з моєго власного, або це питання більш про те, як європейці про свої європейські проблеми думають і розмовляють. А ты лучший кто? Европеец чи белорус? О, починається. Ну что? А що це треба вибирати? Ні, ну, просто коли ти сам так да. ну, якби, розходиш, Розказуй, що це, як ця проблема виглядає для нас, і як ця проблема виглядає знутрі. Це значить, що, ну, якби, Что ты можешь сказать изнутри, Да, що, ну, как европеец, европейцем, чи з белорусами. Я можу казати про те, як я бачу, як вони інтерпретують ці проблеми внутрі. Я, наприклад, назирав вельми відовочно, ну, достатково інтенсивно маючи контакти з різноманітними європейськими там, структурами, громадянськими діячами, накольки, наприклад, істотна для їх була проблема Брекзиту. Так? От те, що для нас з'являється такою якби, абстрактною, в певному сенсі, такою проблемою, викликом, ну не нашим, ну який-то там Брекзит, там, де там та Британія, як це впливає на нас, нам ще треба зробити там 3-4 якби, адмислових якби, ходок, аби зрозуміти, як це відбувається, наприклад, там, як це тичиться нас. Для їх таких справ не треба робити, і це, звісно, вельми відовочно, накольки, наприклад, для континентальних європейців, особливо європейців ось такої, як сказати, молодої Європи, яка формувала свої там, національні ідентичності пізніше, ніж ті шведи, ці... Континентальна Європа, ну, в сенсі, стара Європа. Ну, там у старій Європі так само шмат чого є. Але, наприклад, там позиція італійців або німців дотична цієї ситуації значно більш така рівнива, що ли, чим позиція, може бути, інших країн.
Таму што яны як бы разумеюць, ну, у пэўным сэнсе, што еўрапейскі праект для іх захоўвае вялікую каштоўнасць, яны ведаюць, чым яны заплацілі за гэта, што гэта ім дало. Ну, чым ж адрозніваюцца гэтыя погляды? Ну, я уже сказал, что это больше такое, как бы, певной ступені ревностная реакція країнаў, які у певному сенсі розглядають це як певну здраду. А гэта здрада, ну вось, агульнай ідэнтычнасці, агульнай ідэі, ці гэта здрада, ну не ведаю, палітычная, эканамічная і так далей? Ну, в большай ступені. Розная. Ну, наприклад, там, у сенсі ідентичності гэта, якби, ну, я маю на увазі агульноєвропейської ідентичності, гэта відавочна розглядається як здрада, тому що велике коло ну, громадських, там, буйних громадських організацій, вони в певному сенсі глобалізовані. Ну, то вони такі трансєвропейські. І для їх, якби, європейська ідентичність – це частка їх такої, якби, працовної простори. Вони такі панєвропейські організації або удзельники панєвропейських сеток, структураў, які спрабуюць уплываць на еўрапейскую палітыку і так далей. Ну, зараз з Лондона пераязджае шмат розных там агенцый, установаў. Комерцыйных. Не, чому комерцыйных? Ну, комерцыйных, еўракамісійных. Скажем, там, агенция по ашчаднаму, ну, по страхаванню там, да, перемещается з Лондона в Амстердам. Нейкія офісы там переязджаюць у Вену, там, кудысьці яшчэ. Ну, тут трохи памяняецца дыслакацыя агульнаеўрапейскіх інстытуцый, устаноў. Ну, гэта сярод іншых. Але я думаю, што асноўныя рэакцыі яны звязаны не з гэтым. Напрыклад, еўрапейскі праект, у тым ліку гэта праект эканамічных стасункаў і праект інвестыцый. Гэта інвестыцыйны праект таксама. Напрыклад, там для шэрагу краінаў, якія разглядаюць сябе як краіны-донары для еўразвязу, да, дастаткова істотна, напрыклад, з'яўляецца праблема, я не ведаю, там, валійскіх шахцёраў, у якіх інвеставаў еўразвяз, еўрапейскія, як бы, фінансы інвеставаліся на працягу 20 гадоў. Мы яшчэ памятаем гэтыя праблемы з часоў Маргарет Тэтчер, калі хто застаў гэты час, кожны дзень по тэлевізору, як сёння пра Украіну, там нам как бы рассказывали, як Маргарет Тэтчер при этом ахвяруючи своими шахтами и своими шахтерами. Да. Ось, і в гэтым сэнсе, напрыклад, ну, вот это пачуццё ревнасці таксама звязана, ну, з пачуццём несправядлівасці. У тым сэнсе, што ось мы столькі гадоў дапамагалі Брытаніі вырашыць іх, як бы, праблему, як я не ведаю, які там вызначаць, інфраструктурную, эканамічную, рынку працы і так далее, дастаткова буйную праблему брытанскай эканомікі, інвестуючы у працэс закрыцця шахтаў валійскіх там і так далей. А зараз, як бы, нам кажуць, да пабачэння, прабачце, давайте, як бы, будзем на дыстанцыі. То есть, фактычна гэта у пэўным сэнсе такі крок, ну, які разглядаецца як крок, ну, непавагі і здрады, ось, да, у дачыненні да такой шталты. Здрада, ревнасць, гэта зразумела. А ці адчуваюць еўрапейцы гэта таксама, як там шмат на сходу гаворыцца пра гэта, што о, крызіс, Еўросаюз развальваецца. Я просто задумался, ці я хоць некалі чуў ад хоць аднаго еўрапейца такую пастаноўку пытання. Ну, я кажу про расійскую, напрыклад, агульную гэтую візію, што яны, ну, бачаць ці радуюцца Брэксіту як там першай ластаўцы, якая вядзе да развалу Саюзу еўразвязу. Ну, вот, ну, я могу толькі сказаць, што я ніколі не сутыкаўся з тым, каб еўрапейцы там, на палітычным альбо там, на нейкім публічным узроўні так ці інакш падобным чынам мыслілі або абмяркоўвалі гэтае пытанне. Для іх такой рэальнасці, на мою думку, в прынцыпе, увогуле не існуе. Ну, погодзіце, што гэта для нас, ўсё ж такі, да, постсавецкіх
Памятаем, як все как разваливался разваливается. Союз, да? Да, и когда что-нибудь когда одно отвалилось... Литва обвестила об выходе, ну, это же было, блин, ну, такая ситуация, что вот, блин, все ж трещит по швам, все разваливается. А тут один из самых буйных чальцов Евразвязу выходит. Ну, это все ж таки, калі нешта, калі ідуць нейкія працэсы, ну, не могу назвать это разваливается, но такие, как бы, фактичная ситуация выходу. Я не стал бы параўноўваць это на вопрос, потому что это принципово разные, как бы, модели об'єднання і відповідним чином моделями об'єднання, бо ну якби сенс гэтай європейської, ну європейського єднання, так, він був у тих якраз економічних ну так стосунках, які ну якби з'являються передумовами миру, да, ну якби відсутності війни і так далі. І коли ну якби починаються ну наново переусталювання гэтых стосункаў і там разыходжанне інтарэсаў унутры Европы, то гэта ну, можа сведчыць пра ну, пэўную вычарпанасць самой ідэі. Ну, разыходжанне інтарэсаў, я б сказаў бы, гэта в прынцыпе рознасць інтарэсаў, гэта в прынцыпе базовая посылка в принципе самой ідэі еўрапейскай інтэграцыі. Яна фактычна закладзена в самую аснову. У адрозненні ад праекта там савецкага ці там іншых, дзе патрэбна была абсалютная уніфікацыя. Ну, пры гэтым жа ну, вось, гэтая апошняя там еўрапейская канстытуцыя, яна якраз дабудоўвала структуры, якія ну, апроч гэтых інтарэсаў унутраных ну, розных, і яна парабіла магчымасць вось гэтай агульнай еўрапейскай палітыкі, агульнаеўрапейскага ну, міжнародных стасункаў і гэтак далей. І ну, фактычна гэта сведчыць, што дамовіцца пра вось гэту агульнаеўрапейскае прадстаўніцтва, ну, да, апроч унутраных розных інтарэсаў, пра нейкі еўрапейскі інтарэс і еўрапейскую пазіцыю ну, фактычна немагчыма з ну, галоўным гульцом. А хто такі галоўны? Ну, адзін з галоўных гульцоў гэта ну, Великабританія, якая ну, не, ну я, по-перше, ну, я згодный, что можно назвать вот эту ситуацию Европейской Конституции как певний Рубикон в огляді этого европейского проекта. Такий непоспіховий виник этой Европейской Конституции, який потім перейшов до Лиссабонської домови, і зараз якби все ж таки ми назираємо послаблення этой, скажем, институциональное послабление этой идеи, и он, якби, конечно, ну, відовочно таки Рубікон. Але з іншого боку, викликано, як я думаю, на мою думку, в принципі, до речі, про Більтерсман, це так само обмірковувалося на такого кшталту зустрічах, що фактично до певної ступені ось гэты наднаціональні, скажем, процеси централізації в Європі були викликані не тому, що це органічний проєкт, який рос знизу вверх, а він викликаний фактично ситуацією глобалізації. Це значить, що для Європи стояло питання, ці яна заховує себе повновартісним і моцним гульцом у глобальному світі. І менавіта глобальними тенденціями, амбіціями глобальними була викликана необхідність заховання ось такої моцної Європи. Ну вот гляди, значит, Лиссабонская конституция, потом Лиссабонская домова, и она сустрэла супротив сбоку. Значит, ирландцы голосовали на референдуме супротив, Нидерланды так само супротив выступили, да, и просто не отбылся референдум у Франции. Да. Ангельцы, британцы в этот момент подтрымоўвали далейшую уніфікацію, ну ці там наддзяржаўнае будаванне. І нават Эштон стала першай міністрам замежных справаў вось гэтай надбудаванай структуры. Чаму зараз? Тым больш, што ты гаворыш, што у самой ідэі еўразвязу
закладзена вось гэта разнастайнасць, да, і магчымасць там розных спосабаў інтэграцыі. То калі такая магчымасць закладзена, навошта выходзіць з Еўразвязу? Ну, вот и я не ведаю, на что выходит из Еврозвязу. Я, в принципе, ну, мы все равно не з одного боку живем у ситуациях таких объективных законів і процесу, з іншого боку, так само разом з гэтым існує кон'юнктура, популізм, тренды апошняга часу і так далі. І я думаю, що от сьогоднішня Європа – це ситуація комбінації гэтых двох речей. З одного боку, я думаю, що це вже шмат хто казав про тенденції, зв'язані з послабленням Європи з-за актуальних ситуацій, там, економічного кризису, міграційного, певних проблем у геополітиці. З іншого боку, той же самий вихід з Євробрекзит, який був обвіщений, ще, до речі, його не відбулося, так що ще можна по-розному. Процес уже йде. Больше того, я не ведаю, ці варто поглибляться у певні економічні. Я хотів про іншу річ сказати, що так само, ось я казав про ревність Європи, але так само фактично ситуація Брекзита, вона каталізує певні проєвропейські або центроєвропейські сили в самій Європі. І те, що ми назирали одразу після Брекзиту там, про деякий час, це фактично, я не ведаю, на якому стані ця ідея знаходиться зараз, але фактично Германія і Франція обвістили про те, що вони знаходяться у стані розпрацьовки, як це назвати, там, не називали це конкретно ніяких документів, але фактично, скажімо, концепт більшої централізації Європи і помацування проєкту Європи за кошт більшої ступені централізації. І в тим ліку питання одной армии и так далее. Один знешней политики давно еще понты просто, да? По-английски. Неведомо что. Бо все ж таки придется трохи поглубиться в этой речи. Да? Выход Великобритании с Еврозвязу спраджає певні регіональні проблеми у самой Британії. Это, например, проблема Ольстера и межи поміж Ірландією і Паўночнай Ірландыі. І в этом сэнсе, скажем, змена, перадзел межу можа адбыцца. Да? Бо ні паўночныя ірландцы, ні паўднёвыя ірландцы не хочуць зноў праводзіць мяжу паміж Ольстером і Ірландскай рэспублікай. Да? А отсутность мяжи при выходе Ольстера разом с Англией, Шотландией и Уэльсом с Еврозвязу, она паўстае. Это и мытные проблемы, это и перасоўванне грамадзянаў там, и так далее. И эта проблема, покуль вырашаюцца грашовыя проблемы, кто кому винен при гэтым размежаванні Брексита, да? Зараз усе засяроджаны на гэтым. А як толькі яны вырашаць, хто каму будзе плаціць, прыйдзецца вырашаць і гэтае пытанне. А гэта, я думаю, што нават больш складанае пытанне, чым Каталонія. А там, глядзіш, і новы рэферэндум у Шотландыі. І ўсё, паехала. І тут расейцы скачуць, да, танцуй, Россия, плач Европа. Вы лічыце, што гэта все ж развал? Не, я не лічу. Бо я пакуль не ведаю. Я человек другого света. Мне Беларусь текает. Да? Скажем, наша программа десоветизация, белорусизация, европеизация. Мы еще не скончили десоветизацию. А что робить з европеизацией, коли это будет вот так отбываться в Европе? Усходнее партнерство, якому мы вельмі радовалися, да, яно вже это самое, амаль скамало. Нема в Европе імпету больш з нами возиться. Якая европеизация может быть? Эти потребные нам. Калі вось вярнуцца ад
політичних, технічних, економічних процесів, ну, які реалізуються да, ну, самої ідеї Європи, то, ну, може бути, вона просто зараз ну, на нову повстає. Ось ти коли сказав про, коли казав про, на початку, про те, що я не ведаю, там, ну, що продумують мисляри, а потім як це реалізується у, ну, тобто я ведаю політичну частку, яка є реалізація того, що думають мисляри. Ось, ну, я там трошки читавши і глядівши, ну, якби, сучасне міркування, я якраз бачу якраз, ну, якби, таку постановку питання, що ось те, що зараз відбувається у політичних, адміністраційних процесах, це хоча такі, ну, якби, ось, ну, утягнутість у певний шлях, ну, структуру, які працюють. Ось вони, ну, їм зададена програма, і вона розгортується, а фактично ось, ну, там, інтелектуального супроводження того, до якої ступені вона вже розгорнулася, нема. В этом смысле на сегодня Европа рухается, ну, якби, этим программным, ну, таким инфраструктурным шляхом больше, чем шляхом, ну, якби, постановки питання і нових відказів на їх. Тому ось, ну, і гэтай там ідеї, ну, якби, то, чого не хапає, наприклад, на сьогодні для того, може, не те, що не хапає, но про що стоїть питання, це якраз про ось цю ідею Європи, ну, да, цієї європейської ідентичності, що за нею стоїть, а проч, ну, ось, тих сувязів, інерції, тих сувязів, які інституціональних, які вже сформувалися, і коли, ну, якби, ось це дійшло до, ну, до стадії як, ну, формування менавіта ось гэтага такого моцнага палітычнага суб'екта, да, пасля 90-го года, калі, ну, однополярный мир, потым пасля 11 верасня, калі, ну, Європа стала, ну, выпрацоўваць як бы сваё асабістае стаўленне палітычнае, ну, да, ну, як не як іншыя ўнутры западнага света адносна США, вось гэта как бы афармленне сябе як палітычнага суб'екта, за якім стаіць не толькі вось эканамічныя інстытуцыйныя працэсы, але і нейкая там агульная, ну, ідэалогія, скажем, да, ці агульная ідэя, агульнае разуменне таго, што вось, ну, чым мы ёсць, да, чым ёсць наша салідарнасць, апроч вось, ну, таких эканамічных стасункаў, то, ну, вось фактычна, ну, сёння на гэта адказу няма. І, ну, і ось адкалуючыся там, ну, Британія може спокійно адкалуватися, бо, ну, якби ось нема адказу якраз змістовних на гэта, змістовних і каштоўнасних. Ну, адказы з'являюцца, калі нешта пачынае, якби, трапляць у сітуацыю такой, якби, кризиснай прапрацоўкі. Вот фактычна, якби, чаму я і пачаў з Брекзіту, тому што я лічу, што фактычна пытанне сучаснага разумення еўрапейцамі сябе зараз праблематызавана значна больш пытаннем Брекзіту ці той же самай Каталоніі, чым пытаннямі, скажем, усходняе партнёрства і нават Расіі. Хаця это таксама часткова, якби, элементы гэта малюнку, ну, фактычна, вось я казаў пра ревнасць, ну, гэта ревнасць, это ж не толькі, якби, такая эмацыйная ці эканамічная ревнасць, гэта таксама такі спускавы крючок для пытання, а хто мы такія, сучасныя еўрапейцы, што это за нас, за праект такі адзінай Европы без Брытаніі. Чаму, в прынцыпе, гэта, якби, стала магчымым для нас, і як нам сябе зараз разумець у такой сітуацыі, калі мы уже, якби, не увесь там, не ведаю, заходні свет, заходняя цивілізація, а ад нас можна там входить, выходить. До гэтага гэта больш было як гіпотетычная такая магчымасць. І вось яна, якби, на практыцы адбываецца. Фактычна для Европы гэта павінна быць таким спускавым крючком таксама пераасэнсавання гэтага еўрапейскага праекта. А ці ёсць? Я не ведаю. Я не ведаю, я пакуль што назіраю толькі наступствы, пра якія Таня казала, што палітычная сфера гэта інертная сфера. Яна фактычна спазняецца на 2-3 гады адносна таго, што адбываецца на ўзроўні, там, я не ведаю,
прынцыповых там топ-палітыкі, інтэлектуальнага свету і так далей. Ну, то значить... Это мы можем бачить, например, по реакциях на российские погрозы. Ось там вот этот стратком, який был створаны там некалькі гадоў таму, и все то, что в абсолютно неадекватной ступени является отказом на тыя выклики, якія, як бы, ну, мы разумеем, например, отсюль с Беларуси для ну, Влад, тады ж это самое, такое спознение на 2-3 года означает, что программа, якая была закладена калісьці Робером Шуманом там и остальными, да, на сегодняшний день уже не кируется разумно. И она тягнется сама по себе. И розум европейский, нават не паспявае за процессом, калі Брексит на сегодня не асэнсоўваецца на ўзроўні еўрапейскай ідэнтычнасці, развіцця Европы и удзелу Европы як цэлага чагосьці ў сусветных працэсах, а вырашаюцца толькі тэхнічныя пытанні разводу, то гэта значыць, што Европа не кіруецца, яна не кіраваная. Дзе распад? Ну, то, что Европа не кируется, я з гэтым хутчэй пагаджуся. То, что ідзе распад, я не могу про гэта сведчыць, так это ці не, на подставе только ситуации с Брекситом. Ну, это уже моя хутчэй методологическая такая установка, ці нават символ веры, да, что калі некие процессы не кіруюцца розумом, это значит, яны энтропійныя процессы. Ну, шмат про якія процессы мы дазнаёмся постфактум. Вот, например, там основные моменты, что было апошняй хвалей, скажем, экспансии ці развіцця европейского проекта? Что апошняй? Ну, калі мы апошні раз узгадываем про Европу, як про Европу потенційную, моцную, динамично развивающуюся и так далее. Калі мы апошні раз так про яе размаўляем? 2004 год, я думаю. Пашырэнне і такі потым дадатак у якасці Болгарії, Румынії і дабегшай Хорватії зараз. Де-факто гэта фактычна 2004 год, і там была як бы дастаткова зразумелая геапалітычная малюнак. Гэта фактычна завершэнне такого проекту охопил всю Европу, ну, амаль что. Пасля як бы развалу Советского Союза, де-факто, да? Ось. І пытанне такое, а хто кіраваў гэтым працэсам на той момант? Я просто ставлю пад сумнеў, в прынцыпе, кіруемасць падобнага кшталту праграмаў пасля таго, як яны былі задуманы і запущены. Европейская конституция. Это было, может быть, наибольший рабочий, кіраваны працэс. Стаяла целая группа политиков, мысляров, якія яе распрацоўвалі. І мы гэта бачылі. І была ідэя. Мы бачили кіруемасць, мы бачили асобаў, якія выводзіліся ў якасці там, я не ведаю, носьбітаў гэтага проекту там. Да, я памятаю разгубленасць еўрапейцаў, калі раптам Ірландыя, у якую укладалі таксама вельмі шмат інвестыцыяў, да, раптам адмаўляецца прымаць гэтую канстытуцыю на рэферэндуме. Да? І ўсе палічылі гэта проста недарэчнасцю, памылкай, но не дапрацавалі. Да? Не дапрацавалі ў піараўскім сэнсе там, і так далей, да? А не тое, што гэта званочак, што нешта адбываецца не так. І ніхто не зрабіў выснову. А што нет? А што адбывалася не так? Вось, калі гэта званочак пра што? Пра тое, што ідэя экспансіі і развіцця Европы не была добра аформлена, ну, у канцэптуальным сэнсе. Потым яна не была прапрацаваная ў піараўскім сэнсе, каб давесці это да шырокага грамадзяна. Не, спачатку это не тэхнічнае пытанне. Спачатку канцэпцыя агульнай Европы. Бо калі мы паглядзім на тое, як рухалася Европа пасля першапачатковай праграмы. Да? Ну, 10 да Маастрихту, прыкладна. Там спачатку вось этой Союза вугля і сталі, да, да Маастрихту. Гэта галоўнай ідэяй быў мір і агульныя ресурсы для вайны.
да? Как просто сталь, металл, вуголь, паліва, все гэта стало агульнаеўрапейскім, і тады немагчыма развязаць вайну паміж еўрапейскімі краінамі, бо агульныя ресурсы. Потым пачалося палітычнае узмацненне, пачалося пашырэнне частковае. Далучылася Ангельшчына, там, кто там, Аўстрія, там наступным пасля 6 першых краінаў, ну і так далее. Да? Далей, ужо пасля развалу Савецкага Саюза, паўстала новая ідэя. Новая ідэя, якая звязана была з глобальнай эканомікай. Моцнымі ці увогуле гульцамі у глобальнай эканоміцы, якія могуць мець права голосу, там, да, на штосьці ўплываць, могуць быць толькі суб'екты ці квазісуб'екты з вялікім агульным унутраным рынкам. І памеры гэтага рынку разлічваліся дзесьці у 300-400 мільёнаў чалавек. Адпаведна, такімі рынкамі былі Америка на той момант, Китай яшчэ не заяўляў пра сябе ў гэты момант, Еўропа. І пачалося змаганне Еўропы з Амерыкай за валадарства ў свеце. Потым склалася кітайская сітуацыя, все схвапіліся за Кітай, пачалі туды інвеставаць і пераносіць туды вытворчасць. Кітай паўстаў як самастойны рынок. Самастойны то самастойны, але ж сусветны гандаль і уплыў сусветны у Китая быў абмежаваны. Таму паўстала іншая ініцыятыва, той самы БРИКС. Калі ўжо Расія з адкалоўшымися калоніямі не могла цягацца ні з Амерыкай, ні з Еўропай, новыя моцныя гульцы кшталту Бразіліі, Індыі таксама не маглі самі, і яны пачалі ствараць хаос. Пасля гэтага хаосу далучылася Паўднёвая Афрыка. Ну і вось гэтыя тры гульцы такіх, і Японія, якая па-ранейшаму яшчэ гуляла там свае гульні, хоць і не дацягвала да гэтага рынку, там 300-400 мільёнаў чалавек. Ну вось тады Америка, Еўропа, Еўразвяз, далёкі ўсход ужо фактычна Кітай, Кітай разам з БРИКСом, з дадаткамі да Китаю. І вось гэтыя тры цэнтры пачалі разыгрываць геапалітычныя гульні у сусветнай эканоміцы. Калі сёння Еўропа губляе экспансіянісцкі патэнцыял, яна не расце, то яна фактычна адмаўляецца ад сваёй ролі у гэтых геапалітычных гульнях. Патрэбна пэўная ідэя. У кітайцаў сёння ідэя ёсць. Якая? Я не ведаю китайской мовы, тому не могу сказать, як по-китайски вучыць. Зразумела, якая ідэя. Пакуль вы распавялі просто пра канкурэнцыю на глобальным рынку, і это самае. Там ёсць яшчэ ж іншыя чыннікі. Палітычныя і культурна-каштоўнасці. Што прапануе тая ж Еўропа у сваіх стасунках з іншымі. Ну вось чаму Кітай сёння з'яўляецца слабым гульцом? Ён нічога не прапануе глобальнага. Все, што Кітай клапоціць, гэта сам Кітай. Раней Америка і Еўропа прапанавалі пэўныя палітычныя ці ідэалагічныя, ці там нейкія сацыяльныя ініцыятывы для ўсяго свету. Што адбываецца з гэтай трампавізацыяй Амерыкі? Што пасля Бушаў, нават з Клінтона пачынаючы і да Абамы, Америка губляла гэта ідэйнае лідарства. Яна перастала быць, як у больш малых маштабах кажуць, лідарам меркавання сусвету. Еўропа яшчэ на пэўны час захоўвала гэтыя магчымасці. Еўропа дыктавала ідэйную, інтэлектуальную моду. З Еўропы сыходзілі фемінізм, што там яшчэ, ЛГБТ-талерантнасць, мультикультуралізм і так далее, і так далее. Еўропа в гэтым сэнсе была законодательницей мод у ідэйным плане.
Америка губляла гэтую ініцыятыву, і вось лозунг Трампа гэта вернуць былую веліч Амерыкі менавіта ў гэтым сэнсе, бо эканамічна Америка пачуваецца вельмі добра. Тады складаецца пэўны англамоўны ці там амерыканска-брытанскі нейкі альянс, калі Брытанія сыходзіць з еўразвязу, і сама сабой Брытанія не з'яўляецца тым дастатковым рынкам па магутнасці, які дасць ім магчымасць захоўваць брытанскае палажэнне ў свеце. Яна больш не імперія, яна больш там штосьці, да? А імпер брытанскі застаўся. Тогда яны, як у другой сусветнай вайне, ці пасля другой сусветнай вайны, яна вымушана будзе хаўрутнічаць з амерыканцамі. І што будзе рабіць Еўропа? Мне ж это вельмі туманный малюнок намаляваўся. По-моему, як бы Европа и Америка, в принципе, в идеологичном сенсе, это все ж таки одно. Это не конкуренция и не спроба. Адзінае, у чым яны адрозніваюцца, гэта менавіта эканамічная конкуренция, потому что яны в этом сенсе разглядаюць адзін аднаго. І ў гэтым кантэксце я не вельмі разумею, напрыклад, Америке, в принципе, таксама Брекзит гэта не ёсць добра. Потому что по вашей логике это могло бы означать, что в принципе для Америки это добро, что есть Брекзит, потому что она как бы может поживиться за кошт стосунков с британцами. Я думаю, что нет. Я по своих установках евроэнтузиаст. Это бачно. Не, правда. Зараз я абмяркоўваю негативный сценарий. Да? То, что мне не подобается. Я хочу высветліць, наколькі гэта реалістычна. Вось гэты негативный сценарий, да, ці не прывядзе гэта да заняпаду Европы. Я ведаю, что закат Европы – это старая идея. Вы еврооптимист у экономичном сенсе? Нет. Вот я и рухаюся до того, как патлумачыць. Калі мне кажут, что Европа и Америка, Злучаныя Штаты, это одно и то же, я кажу, что так, яно одно и то же, калі мы разглядаем Европу як цивилизацийный такие, цивилизация, якая распаўсюдзілася, і на сёння яна ахоплівае не толькі Америку і Европу, але і фактычна... І вось гэты канцэпт цывілізацыі, які калісьці сфармуляваў Арнольд Тойнбі, ён вылучае ў свеце некалькі цывілізацыйных такіх цэнтраў. В этом сенсе Китай – это особная цивилизация, арабский и исламский свет – это особная цивилизация, Индия – особная цивилизация и так далее. Сам Тойнби там налічваў 10 з дюжину гэтых цивилизаций. Да? Европа – одна з іх. Цивилизации маюць межы у прасторы і ў часе. Або яны існуюць там нейкі час і потым паміраюць, або яны існуюць у нейкай абмежаванай прасторы. Вось што адбываецца з Еўропай, чым Еўропа унікальная цывілізацыя. Еўропа ці еўрапейская цывілізацыя зліліся з глобальнай цывілізацыяй. Калі мы кажам пра чалавечую цывілізацыю, планетарную цывілізацыю, глобальную, мы разумеем, што гэта толькі еўрапейская цывілізацыя. Таму, як толькі Еўропа асэнсавала гэтае сваё месца, гэтую сваю унікальнасць цывілізацыйную ў свеце, яна не могла не высунуць прапанову мультикультуралізму. Бо калі мы зліваем еўрапейскую цывілізацыю і глобальна, то па поглядах цывілізацыйных войн ці культурных войн яна павінна паглаціць ці знішчыць астатнія цывілізацыі. І гэта павінна было напалохаць кітайцаў, індыйцаў і так далее. Еўропа кажа: не, хлопцы, мы не будем никого знищать, мы проповедуем, вызнаем мультикультурализм, суіснаванне цивилизационное, и это есть богатство, богатие глобальной цивилизации. Да? Калі вот эта идея мультикультурализма начинает дискредитоваться у самой Европе, а это есть зараз, да? Бо одним со штуршков для Брексита
была міграцыйная ситуация, міграцыйны кризис у тым ліку. Да? А міграцыйны кризис ставіць пад сумнеў канцэпцыю мультикультуралізму. Ну і адсюль все пачынаецца. І тады, да, это цывілізацыйны падыход. У межах ужо не цывілізацыйнага, а геаэканамічнага падыходу там ёсць розныя цэнтры ці кластеры, глобальныя кластеры эканамічныя. І ў гэтым сэнсе Америка и Европа это цалкам разныя кластеры. У межах одной глобальной цивилизации. И социально-политичная новость по тому, как выбудовываются стосунки громадства и політика, это так само трохи розне. І навіть это трохи розные модели. Все ж там Европа, причем об'єднана Европа, это ідея суіснування суверенних країн у неким одним суб'єкті з певними там політичними тенденціями. Суверенных и вельми амбіційних країн. Так. Америка хоббітська країна. Так, Америка абсолютно по-іншому вибудовує, тим ліку свою шматкультурність внутрішню, але це по-іншому будується. І коли Британія була сусветною імперією, вона ганарилася, це був британський гонор, бути імперією на весь світ. Америка, як тільки стала сусветним жандармом, вона хоча й тяготилася до цього становища. Так? І це не треба. Яка дивна у вас розмова. Чому? Ви скачете з одних питань на інші, причому це всі питання достатково різної істотності. І коли ви запитуєтеся про розгублену Європу і кажете про отсутность идей, идеологичными кризис, то вы не поглубляетесь внутрь того, что отбывается, не сутностно, не генетично, с этим питанием не разбираючися, перепрыгиваете на разные альбо акцентуации гэтага, кшталту Брексита и роли Европы у эканамічным палітычным свеце, альбо нейкія іншыя рэчы кранаеце. І вы тут усе пытанні падхапілі гэту еўрапейскую канстытуцыю, пронеслі, кинули, падхапілі гэты Брексит, пронеслі, кинули. І вот такое скаканне, і мне, напрыклад, просто незразумела, куды гэта рухаецца ў прынцыпе, і куды вы хацеце дайсці. У нас тут отбывается формат арка. У нас есть человек, который повинен больше за всех нас ведать про Европу, а мы его допытываем. Заместо того, чтобы его допытывать, мы вымушены сами констролябить. Он зараза ухиляется, да. А что он робит? И он поводит себя как типовый европейский бюрократ, который отказывает только за маленечкие кавалочки, а все остальное нехто про это ведает. Кто я тут ведаю в Европе? В Европе сегодня нема ни одного центру, синктенку, ни одной головы, якая думала про Европу. Может быть, окромя этого манифесту вашего. Так, опошний маніфест консервативних філософів. І Влад такі ж самі. Які подумали про Європу, як про свій вольний дом. Формат арка – это ваш формат. Да? Так что вы и тлумачите, что вы хотите. Я с задовольнением это подхоплю, потому что я на самом деле, в принципе, так само не вельми разумею, от чего до чего вы хотели, в принципе, это провести. Мы хотим ведать, Европа развивается, ці загниває, і яким накірунку нам рухати нашу програму культурної політики. По принципу, їхні претензії так само справедливі, тому що, коли вони ще розпитують, то їм можна не робити ніяких жорстких тезисів. А коли ти чоловік, який відказуєш на питання, то мусиш щось відказувати. Причому достатково жорстко. Тезисно, хотя бы было видовочно спрачаться, ці не спрачаться. А ти ухиляєшся від усіх махчимих увогуле відказів. Тому претензії їх справедливі. Я хочу просто питання розуміти. Я розумію, що є обмін міркуваннями на гэты конт. Коли меня запросили, як человека, який відкаже на всі питання, на які не може відказати Європа, то ви моцно помиляєтесь.
ну, Да ты хоть что-то ну, скажи. Мы взяли языка с Европы, починаем... Ніколи. Ніколи. Нет, мы по этим одним европейцам можем мерковать Нет, про всю Европу. ну, для меня, насамрэч, можа так нельга ставіць пытанне, я не ведаю, но для мяне, ну вось мне самой было, ну, як бы варта зразумець, а на якія пытанні, ну, як бы Еўропа не дае адказу на сутнасны, на якія трэба даваць, а на якія не. Ну, напрыклад, гэта пытанне, ну, як бы, што на сёння першаснае, вось у гэтым, ну, усім, вось, даволі складанай сітуацыі, якая апісваецца там ад Брекситу, сканчае там, не ведаю, маніфестацыямі этих кансерватыўных філосафаў, да? Гэта, ну, як бы, тое, што адбываецца. Гэта, ну, нейкія праблемы, там, не ведаю, перашкоды, ну, не ведаю, палітычнага характару. Ну, то бок, тое, што трэба там, ну, дарабіць, як вы казалі пра Канстытуцыю, да? Яна трохі там недадуманая, ну, в сэнсе там канцэптуальна, недаробленая ў сэнсе там піара, ну, то бок, не зроблена. Это не я казал. Это так отказывали Ну, европейцы на ирландский выклик. Добре. Ну, я про тое, што то бок гэта ну, нейкая слабасць палітычных інстытуцый, ці там людзей у гэтых палітычных інстытуцыяў, якія ну, не давырашаюць свае пытанні, якія трэба вырашаць. Але ну, як бы агулам все астатняе, ну, як бы все, што трэба ёсць, так? Ці то гэта ну, праблема, вось, ну, не ведаю, там, ідэалогіі, сэнсаў, якія ну, рэальна утрымлівалі. Ну, на сёння, бо сёння ўжо няма гэтага пытання, ці пакуль няма гэтага пытання вось гэтай міра ўнутры Еўропы, так? Зараз агульнае пытанне вось гэтай салідарнасці, да? Узаемных стасункаў і таго, ну, як бы, што мы робім разам ва ўсёй этой Еўропе, ну, апроч, калі у нас Ты скончила фразы. Я скончила фразы, не мешайте. Ну, то бок, калі у нас ідзе, ну, як бы, калі у нас з'яўляюцца нейкія складанасці, ну, як бы, ці ёсць у нас гэтая салідарнасць. Гэта, ну, для мяне, ну, другое пытанне, ну, в сэнсе, ці іншы фактор. І трэці фактор, гэта ввогуле, ну, як бы, ці ввогуле магчыма реалізаваць гэтую ідэю розных, ну, утрымліваючы розныя культуры, не ў сэнсе там іммігрантаў, а ввогуле розныя культуры, амбітныя, розныя, суверэнныя, ну, нейкім такім палітычным аб'яднаннем, ці гэта, ну, просто правальная ідэя прынцыпова. Ну, я думаю, что мое меркование такое. Мы назирали достатково поспеховый европейский проект практично до середины 2000-х годов. Да, там, может быть, там до початку, ну, прикольно. И, в принципе, на той момент у нас не было таких істотних причин сумніватися у тим, що це поспіховий проект, який, в принципі, реалізовував у своєму європейському контексті там, ідею мультикультуралізму, единого ринку, мобільної простори для всіх і так далі. Це мульти, во всіх сенсах мульти. І фактично, якби, він стикнувся, ну, як я бачу, з двома основними проблемами. Це, якби, я не знаю, не ведаю, як це правильно назвати, фактично внутрішній супротив, якби, таких популістських і, ну, якби, реакціоністських груп. І з другого боку, це фактично немогчимость відказати на сучасні виклики глобалізації. Ось це всі якби, питання, які, наприклад, ми маємо на увазі з міграційним кризисом, наприклад, це ж фактично проблема, яка ну, якби, прийшла звонку відносно європейського проєкту. Ось. І це значить, що ну, існує цілий шерах якби, питань, які носять глобальний характер. На сьогоднішній день той європейський проєкт, який ми згадуємо як поспіховий, він у себе не включав цілий шерах відказів, які зараз потребуються. Ну, коли були поспіхи за поспіхом, не було Китаю, не було міграційної ось цієї хвилі. Китай був? Да? Ні, Китаю того, як зараз, не було. Моцного, могутного, да, і амаль що сконцентрувавшого в себе самі великі інвестиційні ресурси. Китай – это один из аспектов. Ну, в принципе, мы миграционный кризис идея не с Китая. Миграция, нет, конечно.
Я потому и позначаю их як розныя. Вот что мы маем выклики для Европы. Да? Китай, миграция, Брексит, Каталония, ну и Россия, война в Украине. Ну, вы различаете это имёнами, а лучше сенс выкликов. Вот просто калі ў адкаже фактычна про тое, што еўрапейскі звяз вырашыў там шэраг пытанняў, звязаных з ну, там, эканомікай, добраўладкаваннем, суіснаваннем грамадзянаў, да? Уключна з пытаннямі міру, якія былі закладзены на пачатку. Зараз гэта адыходзіць пытанне, але еўразвяз да сённяшняга пары вырашае пытанне міру. Да? Гэта просто інфраструктурна ўбудаваную праграму, але яна ёсць, і гэтае пытанне вырашаюць. Міру, правоў чалавека, мультикультуралізму. Хаці, welfare state. Яны пабудавалі welfare state з усім барахлом ад эканамічнага, сацыяльнага ровенства, дабрабыту, правоў чалавека. І ўсё, што робіцца, гэта робіцца па праблемах і выкліках учорашняга дня. Вось. А далей вот, ну, как бы дае пытанне, а што не вырашанае, это два адказы. Першае, ну, я лічу, ну, это акцыдентнае наконт там правых і рэакцыяністаў у Еўропе, а другое сутнаснае пра глобалізацыю. Што ён не адказвае на пытанне глобалізацыі, далей ты раскрываеш просто вот, как бы, а што ў гэтай глобалізацыі ўнутры з'яўляецца як часткамі пытання, на якія Еўропа мусіць адказваць. І тут у гэтай глобалізацыі агульнай з'яўляецца шэраг пытанняў. І Кітай тут, і міграцыя, і Брексіт, і ўсё астатняе гэта проста праявы той глобалізацыі, на якую еўрапейскі звяз не дае адказу. Ну і яшчэ я пазначыў тое, што сказаў Влад, дадаў, да? Экалагічнае пытанне ці там... Вы все дадаеце, а ну як бы... Пачакай, я не скончыў дадаваць. Ой, хопіць. Не хопіць, бо не праблема глобальнага пацяплення экалагічная. Праблема тут у тым, што Амерыка і Еўразвяз маюць розныя падыходы да гэтага. Яны не могуць узгадніць экалагічную праграму. Глобальнага кіравання. Вось тады яшчэ раз, калі я правильно зразумела тое, што ты кажаш, што тое, што выбудоўвала Еўропа, тое, што нас будавала, тое, што зададзена праграма Еўропы пра гэта грамадства благасастаяння. Калі гэта і ёсць ідэя супольнай Еўропы, ну, калі ну, як бы тое, што рэалізавана, гэта і ёсць гэтая ідэя, да? Яна рэалізавана, все добра. І калі з'яўляюцца выклікі, якія, ну, як бы, гэтая праграма і гэтая ідэя не можа ніяк з імі справіцца, то тады гэта параза, ну, ці там часовая параза самой ідэі. Праграма вычерпана. Праграма вычерпана. І тады, ну, як бы, калі гэтым, вось, гэтым грамадствам, суіснаваннем, ну, тым, што дасягнута, вычерпваецца сутнасць праграмы, то тады праграма вычерпана. Ну, вычерпанная, гэта не значыць, што праграма пацярпела паразу, да? Не паразу, да, вычерпана. Вычерпанасць праграмы, да. Ты мусіш скончыць сярэднюю школу, паступіць ва ўніверсітэт. Там у школе адны праблемы, в універсітэце іншыя. Ну, можна нікуди не паступаць. Можна, окей. Калі тебе не штурхаюць і не кажуць, ну, ты можаш нікуды не паступаць, калі у тебя няма патрабавання мець вышэйшую адукацыю. В гэтым сэнсе я так разумею, што праблема глобалізацыі гэта пастаяннае стуканне ў бок, ну, як бы ты не можаш нікуды не паступаць. Чаму можна? Ну, Беларусь можа, чаму еўрапейскі звяз? Тут горш ситуация, да? Яна б хацела паступіць у вышэйшую навучальную установу, але ж залетела. Тады вось калі так разважаць, то я так разумею, пытанне ў тым, што Еўропа ў тым стане, якога яна дасягнула, рэалізуючы сваю праграму, ну, добра рэалізуючы сваю праграму, сутыкнуўшыся з выклікамі, узнікае пытанне, а хто будзе адказваць на гэтыя выклікі. І калі узнікае пытанне, а хто будзе адказваць, оказывается, што не все готовы. Там, да, Британия делает, ой, я пошла. Да, там хтось внутрі починає, то бок вось, ну, якби, гэтага суб'екта, які сфармаваўся і гатовы адказваць на новыя выклікі, ну, прынамсі мы бачым праблему
існавання гэтага суб'екта і яго здольнасці. Толькі тут асцярожна. Я б з гэтым пагадзіўся, але вот тут важна з суб'ектам і вярнуцца да этой канстытуцыі, да, там, еўрапейскай. Потому что, калі мы памятаем Лиссабонскому дамове 2009 года, папярэднічала дастаткова шырокая еўрапейская дыскусія пра еўрапейскую федералізацыю, у якой удзельнічалі, там, 7-8 год, гэта хіба быў пік гэтай дыскусіі, у якой удзельнічалі усе значныя еўрапейскія інтэлектуалы, якія ў адзін дзень ва ўсіх буйных еўрапейскіх газетах апублікавалі свае эсэі. Там Хабермас, Умберто Эко, Питер Слоттердайк, усе вот знакавыя інтэлектуалы, яны выказаліся тады у асноўным, падымаючы усе гэтыя праблемы на той час, як бы перспектыўна бачачы іх, і казалі якраз пра суб'екта. Яны казалі, нам трэба еўрапейская канстытуцыя і еўрапейская федэрацыя, бо мусіць быць суб'ектнасць, якая адкажа на тыя пытанні, якія перад намі стаяць. Якія яшчэ не паўсталі, але ж уже былі бачныя. Уже былі бачныя. І тады вот у зародышы яны абмяркоўвалі фактычна тое, што сёння там абмяркоўваецца, там няровенства, адаптацыя мігрантаў, якая была, праблемы сусветнага рынку. Калі мы кажам пра суб'екта, то у яго ёсць жа розныя вымярэнні, так? Гэта суб'ектнасць аформленая палітычна, прынамсі той канстытуцыі, якая там не прайшла ад пачатку, так? А ёсць суб'ектнасць як гэта ідэнтычнасць, то бок як уяўленне, уяўная супольнасць, так? Ці ёсць гэта уяўная супольнасць, якая можа быць гэтым палітычным суб'ектам. І сёння, калі гэтае пытанне паўстаюць, то можна сказаць, што праблема ў гэтай уяўнай еўрапейскай супольнасці, як мне падаецца. Уяўленне сябе пра як еўрапейцы. Вот это вельмі цікава і непроста. А як звязаныя гэтыя две спробы суб'ектнасці? Уяўленне сябе еўрапейцамі з аднаго боку і з другога боку канцэнтрацыя волі, фактычна палітычнай волі ў нейкіх інстытуцыях. Я не ведаю, як яны суіснуюць. Як яны суіснуюць у нацыянальнай дзяржаве? Ёсць уяўная супольнасць і ёсць дзяржава. В нацыянальнай дзяржаве ёсць паліцыя на гэтых выпадках. Так і канстытуцыя ж таксама хацела, не паліцыю. Пачакай, вот канстытуцыя, калі гэта інтэлектуалы еўрапейская абмяркоўвалі канстытуцыю, то абмяркоўвалі яны не канстытуцыю там з яе артыкуламі там і так далей, да? Вот там была прапанова і прэзідэнцтва агульнае еўрапейскае ўвесці там і так далей, да? Абмяркоўвалі прынцып супольнай, калектыўнага спосабу кіравання, да? Падобны на тое, што сёння і ёсць, дакладней было. Або цэнтралізаванае дзяржаўнае кіраванне, амаль дзяржаўнае кіраванне Еўропы. І інтэлектуалы тады мелі два погляда на гэта. І адны казалі, пры ўсёй прывабнасці цэнтралізаванай дзяржаўнай Еўропы, Еўропа настолькі разнастайная, што гэтая квазідзяржава абавязкова будзе не проста штучнай, а яна будзе ўпірацца вось у тыя пытанні, пра якія ты гаворыш, пра пытанні ідэнтычнасці. Мала мець прэзідэнта над Еўропай, а трэба разумець, што гэта мой прэзідэнт. І калі каталонцы кажуць, кароль і прэм'ер-міністр у Мадрыдзе гэта не наш прэзідэнт, не наш кароль і не наш урад, то бок яны разрываюць ідэнтычнасць, іх могуць не адпусціць, яны іх могуць затрымаць, у тым ліку і прымусам з боку Еўропы і так далей, але ж усё, яны перасталі думаць пра сябе як пра гішпанцаў. І далей эта праблема можа цягнуцца год, 2, 10 лет.
Але ж потым яна ўсё роўна вырашыцца. І вырашыцца менавіта такім чынам, разводам Каталоніі і Іспаніі. А коли каталонцы перестают думать про себя как про испанцев, они протягивают думать про себя как про европейцев? Пакуль здаецца, да? Так. Але ж невядома, наколькі гэта надоўга і ці думаюць яны пра гэта. Бо ім зараз больш істотная іспанская ідэнтычнасць. Я думаю, що ми поїдемо іншим керунок, не вертаючись до локалізації Європи, а притягуючи питання ось цих глобальних викликів. Тому що ось коли Андрій намалював ось цей малюнок 2008 якого там года, я хочу намалювати малюнок 2017 Давай. з конкурсом Global Challenges, які я маю повне дочинення до як Член жюри, ты там старшина? я там, не дивно это называется старшиня усходнеевропейской панели. Я набрал экспертов, и але я про сам конкурс. Это фактично конкурс приватной фундации, бизнесовца, ну скажем так, и шведский Сорос. Вымовить его немагчыма, потому что это венгерское прозвище Томаш Самашалви, что-то такое. Завсёды венгры мутять у Швеції. Які фактично ставить перед, обвешенный, приз глобальных выкликов, этих глобальных проблем. Человек фундує у этот конкурс 5 миллионов долларов и каже, эти гроши достанутся тому, кто пропонує найбільш ефективні перспективи в рішенні для питання Global Governance. Ну, як це по-білоруську сказати, там, глобальне керування, глобального належного керування. І для мене ситуація яка? Одразу всі інтелектуали там, нашої простори возбудились, побігли писати заявки. Я шукаю экспертов, все пишут, и пробачаются, что не могут стать экспертами, потому что они пишут заявки. У них есть вырашение. Ну, видать, у них есть пропановы. Але для меня сама ситуация трошки дивная, потому что в одрозне 2008 года гэта бізнесовца ставить гэтае пытанне, бізнесмен, для якого гэтае пытанне, может быть, турбуюць больш, чым, я не ведаю, сучасных европейских интеллектуалов, европейских политиков и так далее, які так пытанне не ставят, тому что мы в этой просторе не бачим адпаведнага ўзроўню спробаў размаўляць про пытанне глобальное кіраванне. И это все для мяне вельмі розная картина, хотя он европеец. Слухай, но гэта сімптаматычна. Але гэта сімптом. Што гэта просто по-іншаму пастаўленае пытанне. То бок тады пытанне было ідэйным адказам, а тут человек разумее, што яго няма ідэяў, таму ён поступае камерцыйным чынам, прапануе. Я звернуў, што это сімптаматычна тое, што у Еўропе розныя групы могуць выконваць функцыю лідараў і спрабаваць задаваць тренды. І тое, што ад палітыкаў гэта сышло раней функцыя ініцыятывы, не яны кіравалі праграмай, ад пачатку яны кіравалі, потым гэта сышло трохі ў іншыя сферы, то зараз, напрыклад, нават бізнесовец пачынае штосьці ініцыяваць на гэты конт. Я так і не зразумеў, якую вы ацэнку этому даеце? Негатив. Это добра? Нет. Добра. Я бы давал негативную оценку, потому что коли это доходит до ситуации, что он же звычайный европеец у этом сенсе, это бизнесовец. И коли он глядит и бачить пытания, якія не вырашаются теми, яких он надзяляе легитимностью вырашать гэтые пытания, он находится в ситуации Он каже, у меня есть 5 миллионов, кто-нибудь придумайте что-нибудь. Для меня тут важное пытание, важный нюанс, калі яны страцілі ініцыятыву. Потому что калі вы размаўляеце про перыяд 7-8 год, я памятаю, что Европа заяўляла тады, что это была такая декларация европейская, про то, что наша модель кіравання европейская есть сусветной моделью, якая мусіць быць распаўсюджаная як модель да ўсяго свету. Только не спешайся. Это вельмі важная, істотная заўвага. Да? Значит, на той момент
Это была апошняя спроба Европы объявить свою сусветную волю. Да? Бо яны абвесцілі нейкую модель найлепшай. Гэтую модель яны готовы были прапанаваць свету, да? І на гэтым усё скончылася. Так. Бо менавіта ў гэты перыяд прапрацоўкі Канстытуцыі Лісабонскага дагавору, да? Яны пахерили сваіх інтэлектуалаў. Яны выступили тады па сродках масавай інфармацыі. Ніхто адзін з аднымі не размаўлялі. Праблему, якую яны вырашалі, федералізацыя ці канфедералізацыя, не вырашалі. Яна просто так нібыта знікла. Пасля таго, як адмовіліся ад Канстытуцыі і перайшлі да Лісабонскай дамовы, нібыта і не стала праблема, яна засталася. З інтэлектуаламі перасталі лічыцца, потым запусцілі ці не запусцілі, а надалі трохі іншы аспект балонскаму працэсу, знішчаючы універсітэты, пайшлі па шляху місалогіі, фактычна. Вот, можем... Ну і тады, тыя на нізах людзі, шэраговы швед, венгерскага паходжання. Фактычна, гледзячы на гэтыя рэчы, кажу, што за бардак, трэба неяк вырашаць. И он, здаецца, свободный европейский человек с усімі правами, еще с 5 миллионами там на кишені, да? Але ж гэта не той шлях, якім уздымаюцца такія праблемы, каб потым, будучи абмеркаваны, спалучыцца з палітычнай волей. Хто будзе лічыцца с теми проектами, якія выиграюць гэтыя... Его еще 5 миллионов, он скажет, теперь это проект, теперь политики. Политики подыходим. Его достаточно больше, насамрэч, я пагаджуся з Маскевічам. Гэта не той шлях увогуле, якім могуць быць вырашаны гэтыя праблемы. А гэта не той шлях, таму што... Індикатор чаго? Вот. Вы описали, чего у вашей, я хочу например... Мне вельмі шкада ідэі еўрапейскай экспансіі. Я еўрацэнтрыст, еўраэнтузіаст. І кажу, што акрамя Еўропы няма прэтэндэнтаў на лідарства. Калі Еўропа адмаўляецца, гэта значыць нам кранты свету. Будет глобальное потепление, расставить людей. Вы чапляеце тут просто яшчэ адны Мацкевіч прагаворвае тэзіс пра еўрапейскіх інтэлектуалаў, на якіх не абгарэць. Гэта дзесьці ў гэты перыяд змяняюцца суадносіны паміж ведай і палітыкай, ролю інтэлектуалаў у палітыцы і апірчым палітыкаў на пэўны тып веды. Я просто не займаўся гэтай тэмай, але адчувальны правал еўрапейскіх інтэлектуалаў у гэтыя гады. Яны праваліліся. Я думаю, што это прыкладна гэтага. Гэта знак таго, што ўсё, гэтыя шчаслівыя часы, калі такія людзі кшталту Хабермаса дыктавалі сацыял-дэмакратычнай Еўропе куды і рухацца, ён быў спушчаны. І ўсё пайшло па іншых рэйках. Але што гэта за рэйкі, як гэта арганізавана, я не надта разумею, прызнацца. Чаму гэта адбылося так. Але гэта такі дастаткова сур'ёзны момант, як мне падаецца. Асабліва, калі вы ж канстатуеце на пачатку адсутнасць ідэі Еўропы, якую яна можа прапанаваць глобальнаму свету. У гэтым жа прэтэнзія. Выйшаўшы на першую ролю у свеце, яна не можа нічога прапанаваць. А яна не можа нічога прапанаваць, няма што прапанаваць. А больш за тое, няма каму даць гэтую ідэю. Таму што змяніліся інтэлектуальныя... Гэты документ, які вам показывала, гэта у кастрычніку, там есть такі маніфест правых інтэлектуалаў еўрапейскіх, но яны якраз адмаўляюцца даваць адказ глобальнаму свету. Яны фактычна сваім маніфестам яны кажуць, вернемся ў сапраўдную Европу нацыянальных дзяржаваў, і хай ён разгарам гэты свет, в сэнсе глобальный, закроем, вернемся, родим себя обратно, пробираем вот эту всю мультикультурную и прочую эту самую, и будем счастливой великой
Европой, ну, як би, Будуємо стіни і побудуємо. Ну, про стіни вони не пишуть. Редники. таке не будують. Ну, так. І гэта такі, ну, як бы, адказ, ну, сыход ад гэтага глобальнага. Другі адказ, ну, ён можа не те самы, ну, гэта вось лінія, якую там працягвае той же Хабермас, але яна такая вельмі абстрактная, да, про тое, што, ну, трэба это канстытуцыйную такую, ну, як бы, ідэнтычнасць, да, якая не зразумела, як будзе стварацца, ну, яна не дае адказу на гэтыя глобальныя выклікі. Ну, што вось Европа, живучая по агульных правилах, ну, гэта хутчэй папярэдняга. Ну там яшчэ істотна тое, што пра маніфест ты казала, да? Я гляжу на падпісантаў маніфеста, ты кажаш, я не ведаю. Не, ну это я не ведаю. Тут можна сказаць, што гэта там моя недастатковая веда. Ну, наўрад ці. Это не в этом сэнсе. А вось, ну, можа быць, нават і так, хай сабе. Але ж я прапанаваў трохі іншы яшчэ заход, да? А давайте узгадаем, что мы робили в 2007-2008 году. Мы гуляли в гульню. Мы не просто гуляли в гульню. Мы смогли тады спрогнозовать тое, что будет отбываться с польско-шведской инициативой. Мы были одной из самых подрыхтованных до новых обставин життя европейского групповок. Мы в этом сенсе были на уровне европейских интеллектуалов того часу. Мы могли спрогнозовать, могли этим скористаться и так далее. А я их пытаюсь, а что ж сейчас? А сейчас мы у той самой ситуации, у якой находится агульноевропейская думка. Мы занимаемся миссологией. Ни хрена не думаем. Чумовое мышление в эпоху кризиса. Да? Аж могли колісти, чому зараз не можемо? Мігранти і вообще. Ні, ну, зрозуміло, чому влад не може, да? Бо він бюрократ, він у журі конкурсу, а не те саме. Я буду робити то, що ви надумаєте. Да. Конечно, надумаєте. Ну, до Ні, речі, а ми ж і надумали, до речі. ну, до 11-го года хапило. Это ти про тое кажеш, Я про да? то, що ви згадали. А я зараз уже про проект, який на гэты, да, на челлендж. Ага. Мы продумали, але ж яно ідзе неяк касательны до тих трендів, які сьогодні панують у Європі. Мені здається. Хоч і відказує, ну я не бачив, що ти там написав. Ну, я задасував. Перший варіант там прикладно те саме, трошки І більше. розказуйте, то у мене конфлікт інтересів. Тоді я більш-менш розумію, да, що те, що ми пропонуємо, яно з моєго пункту гледження відказує на ці виклики. А з другого пункту, ну, з другого боку, ні, відказує. Оно йде, ну, насуперек існуючим тенденціям, трендам європейської думки. А європейська думка сьогодні, вона проявлена у польській політиці найбільше. Авторкія, замикання на національних проблемах і маніфестувати туди ж. Не можу. Ну, в сенсі, той, який ти узгадував. Только почему глобализация, Европейский Союз, вот некое там, ну, поиск некого добра, ну, вы такие все энтузиасты, и консерваторы в этих наук, знаете, ну, а каналы этого welfare, у вас какие-нибудь есть, что ну, что это все, ну, welfare, добро. И можно инакше welfare досягнуть, и іншим способом. Яким? Вот авторкия, например. А что ты будешь робить с глобальным потеплением? А что ты будешь робить с тем, что... Ну, глобальное это потепление, так? Ну, ты, конечно. Як оно будет развиваться глобально? Не все будут терпеть от его, от Нолькова. Потом Римская империя распалась
у тыя часы, якія характарызуюцца Так што? вялікім Вот перасяленнем так, народа. Она ВЛФ, что-нибудь еще? Вот, калі ты кажаш Толькі пра, ВЛФ. мы казалі пра у гэтым абмеркаванні пра welfare state. Welfare state – это правы чалавека, якія ну, как бы ідэалагічна базуюць гэта. Таму базавыя ідэямі, якія закладзены, это фізічная, фактычная реалізацыя двух рэчаў. Гэта свабоды персанальнай як бы, і ровенства. Вот перш за ўсё эканамічна, благасна. Гэта не слово. Гэта тое, што реалізавана де-факто. А гэтым таварыству сытых ім не падарожаць з голоднымі. Вот. І всі гэты размовы пра Еўрапейскі Саюз і год пашырэння гэта вот да мяжы сытасці. А там за мяжой голодныя. І з імі ніхто аб'ядноўвацца не будзе. Так справа ж не ў тым, што І аб'ядноўваць. не толькі правы для сытых. Чакай, правы, яны реалізаваныя як бы, у пэўнай там, геаграфічнай прасторы. Там, пачалася як бы, гэтая рэалізацыя з аб'яднання вугля і сталі, як бы, яна пашырылася на ўвесь Еўрапейскі Саюз, уключна з тымі краінамі, якія жадалі далучыцца да гэтай сістэмы. Але яны жадалі далучыцца да 4 свабодаў, як бы, уключна з там, палітычнымі і эканамічнымі благамі, якія давалі гэтыя свабоды. Яна багацей стала ад усяго гэтага аб'яднання, ці яна стала бедней. От объедания якого? Еўрапейскі дух, ён ад гэтага збеднеў, ад гэтага вашага аб'яднання. Ці ён узбагацеўся? Ты не про тое думаешь. А чому тільки треба думати про ваше ВЛФ і вуголь і сталь? Нет, чекай. Да мы не думаем уже давно Мы про думаем про сталь. свободу. Ну, а что ты уперся в welfare, как бы отделяющий welfare от state? Я духа. Далее я не специалист по духам, да? Когда ты пытаешься про культуру, моц европейской культуры, то давай поглядим как бы, на сусветные расклады, попробуем оценить, как бы узбагатила эту культуру ці не. І ось гэта зноў жа неістотнае пытанне. Разумееце, калі ідзе на вас навала, да, засуньте свой дух куды-нибудь далей, акрамя воинскага духу. Навала вялікага перасялення народаў, які Вы самі і організували. Ой, блин, слухай, ты сейчас В Европейском Союзе. шукать виноватых будешь? Вот я виноватый, но ты еще меня зраби отказным за притеснение женщины у свете. Слухай, это европейцы народили миллиард китайцев? А может быть, это европейцы народили индейцев, которые уже обогнали китайцев? Ничего вы европейцы не робили. Ну так тогда что ты виноват? Это не они колонизовали весь свет, да? Нет, так яны колонизовали, конечно. Ну, яны ще й деколонізували. Між іншим. Нет, зараз, конечно, колонизовали и протягивают колонизовать. Зараз только Европа, ну, европейская цивилизация может взять отказность за весь свет. Не можем взять отказ. Вы сами сказали, что не можем. Зараз не можна. Не могли. Я кажу зараз. Что не возьмем. Зараз только европейская цивилизация может взять отказность. Возьмете, не возьме, это иншая справа. И коли она не возьме, свету кирдык. Ну, ти вигляді, як моя абстракція, цивілізація, возьме отказність, якби. Одна абстракція бере отказність за іншу абстракцію. Не буває такого. Отказність, це вот чоловік бере отказність. А цивілізація не бере отказність. Я щиро скажу, я не вельми розумію, да? Ну, якби, чим тезис? Нет, нема там тезису. Там есть архаичные просто забабоны психологизм. Не, ну, я не ведаю про психологізм, ну, якби, я бачу супротив, я тут не розумію, до чого буде супротив. Якби того, чого досягнула, ну, ось, там, гэтая программа европейскости, ну, мы уже сказали, да, что ось гэта, якраз ВЛФ, гэта, ну, вышипанная программа. Ось, яна досягнула, і, ну, якби, Ну, там такие абсолютно примитивный каркас, примитивная идеология, абсолютно такая базовая, материальная, там, вот правы, вот свободы, вот наша сытость, как бы. Причем тут уголь Европа, причем тут европейская культура, европейский дух. Добре, ось, Михайло, а ти мені розповіді,
а что такое европейский дух? Я могу отмудаюсь, это все Европу лечить. Добре, а что Европа? Структуры бюрократов, которые там собрались и написали, сколько огуркам треба быть там по миру, это у нас Европа. Добре, а что и Европа? таким треба быть всему свету. А что Европа? Эта структура. А что Европа? Вот Европа, это Платон, Аристотель, Гайдегер и все для нас дорогое. Да. Вот Платон, Европа это Аристотель. европейская культура. Так. Платон, А вот Аристотель. то, что они там робят, это, в принципе, не европейская культура. Ну, добре, а де гэта еўрапейская культура реализована, ну, якби, апроч Платона и Аристотеля? Ну, в сенсе, Продолжим. Тут же и сегодня. Моцарт, и Гегель тоже. Это же правильно, я бы поддержал. То есть есть потенциал, есть кредит доверия только к Европе, потому что все остальные пока не тянут. Слушайте, Регионы, да? я просто, разумею, что- Родима Моцарта, Гайдегера и так далее развязала две сусветных войны и знищила велизарные миллионы людей. И когда вы думаете, что Моцартом вы захаваете мир у свете, нават не у свете, а хоть бы у локальной Европе, Чекайте, ну, а то слухайте, ну, якби, гэта ж радзіма, Я пасля таго, як яна развязала, яна її завязала. почекай, і гэта І еўрапейскі гэта дух. еўрапейскі дух, ну, тое, што ти, якби, спочатку робиш проблеми, потім вирішаєш проблеми. Такая хитрая манипуляция, что Ну, яка европейский манипуляція? дух это правы человека и демократия, да? Не, Блин, не. вот Я Вот же ж, ты видиш, на яких подмурках будавалася адзіная Еўропа дзеля таго, каб захаваць мір у свеце і больш, каб не было сусветных войнаў. Ты чытаў Шумана, чытаў вось гэта ўсё, што яны прапанавалі на той момант. І тэхнічныя захады, не летуценніцкія з Арыстотелем, блин, а тэхнічныя захады, як гэта рабіць крок за У кроком. любой політиці всі вони кажуть різні чудовні лозунги, і послухай кожного з їх, і отримується суцільне вот это добро. вот Всі это роблять самое. добро, і говорять тільки добро. В Левацкая. політиці нема людей, які роблять зло і говорять зло, розумієте? Я розумію, Платон, Чому гэта... повинен вам вірити в Гоголя? Слухай, Да ты веришь, Платон, что не это веришь. добро. Добре, давай на базе Платона будем жить. Потом это не добро, это культура. Добре, а давай будем жить на базе этой культуры Платона. А політика це так само. Може бути, це ваш Європейський Союз на самому ж Ні, чекай, ось не надо як про нас. європейську культуру знищається. Может быть. Блин. Ну, может быть. Ну, Ну, це право чоловіка, все це добре, це всі концепти, але є прорва між тим, як європейська культура розуміє сама себе, і ось цим каркасом, який назвали зараз Слухай, а ти мені і всьому покажи світу ці якраз ці- виходить. Мы гэта абмяркоўваем, чаму ты до гэтага ніяк не ставишься. Мы про гэта зараз говорим. Не ставлюся. Тому ты все похерил, блин, да, и только за Платона своего и за гэтые правы человека. Да. За Платона тоже. Я у вас спитав, а окромя вот это ВЛФ и что там еще? Я ж тебе сказал. Быть евроэнтузиастом и, там, не знаю, переживать, ах, с кризисом стыкнулись. Ну, стыкнулись, разваливаетесь, и что? Ні, ну мені, боже, ось, ну, якби, мені якраз цікавить європейська ідея. Для мене європейська ідея – це те, що і програма, так? Це те, що розвивається. Це не те, що ось, возьми Платона, визначимо ягоний корпус тих самих, і ось ровненько, що я казав, це Європа, а все остальне, що потім, це фігня. От все, що розвивається… Оля, если для ты мене- такого не казал, вы вот, ну, Слухай, ну для мене, прибираете. для мене, да, там, європейська ідея, да, теж зв'язана з культурою. Це розум, індивідуальність, ну і свобода. І те, що на базі цих трьох ідей. Ну и при чем тут Европейский Союз? Чекай, і те, що натурно реализовал. натурно реалізував, Серьезно? конечно. Забезпечив Розум, индивидуальность и свобода. Так? Ён забезпечыў умовы рэалізацыі гэтых еўрапейскіх каштоўнасцяў. И без его Еще не раз. будет розума, индивидуальности и свободы. Не будзе. Ну, я Не не буде, вижу, конечно, де, не а буде. де вона буде, а де вона буде. Для кожного Где? Ось пальцем покажи. Покажи пальцем то место, где не зв'язано, не обов'язково з Мы не Європейським есть Союзом. Американский Союз. там, Ой, да, вот Советский Союз. этот человек будзе папракаць нас у абстрактнасці, А да? Американский Союз это Никто не будет. УФ, это не правы человека. Что такое европейское в этом союзе? Это просто структура. Слухай, ты обмярковываешь бюрократичную структуру. Таня, не змагайся з ім, ён бухту несе, да, і не хоче Ідея. слухати. Все равно він тобі Нет, тебе я не вас чує. вельми уважливо слухаю, долго сидел и Ніхто слухаю. не любить бюрократію.
демократам. Я Не больше розумію, сучасних на європейців. що мне сейчас люди, які стоять за тим, як переживати, що вот, ах, там, кризис Європи. А може бути, при чому тут Європа-то на самом деле? Тому що я не бачу ніяких інших проявів Європи, а просто того, що ми маємо... Послухай, Лін, ти це вже казала. Навіщо повторяти? Чого не розуміє Міхал? Ти розумієш? Навіщо повторяти одно і те ж? Я не веду, що не розумію. Я чую, що він розводить абсолютно, як неканальної реальності. Він не розводить. Він не сполучає этой реальності. Не сполучає этой реальності. Як там абсолютно ідеалістичний світ ідею от Платона і прекрасна європейська культура. І любая реалізація, яка є... Коли ти хочеш з ним посперечатися, то бій у те місце, яке він не розуміє. А не розказуй те саме, що ти вже розповіла. Мне есть предложение. Можно выслушать инсайдера, значит, нашего гостя, уважаемого гостя, чтобы он все-таки рассказал то внутреннее видение и ощущение в полноте в такой, ну, чтобы нам было яснее, но ничего не было понятно, много и непонятно из ситуации, которая там царит. Давайте же слушаем. Может, тренер, Ты разумеешь, что такое инсайдер? ну, тот, который изнутри знает больше. Например, работник завода знает о заводе больше, чем... Вот только не надо вот этих дров. С какого бодуна работник завода может знать что-то о заводе? Ну, потому что там с советского завода. Блин, да любого. Когда пили вместе. Да любого. Когда наказывали... Вот про то, как, что и сколько он с кем пил, он вам рассказать может. И на Про завод он что может На рассказать? партсобрании обсуждали. Это он как боярин может про Евросоюз рассказать. Одинаково. Ну, вся сьогоднішня тема починалася, я так орієнтувався більше на ту назву, яку заявила Таня. Розгублена Європа і питальник. І я не ведаю, ці варто протягувати там опошні там 10 хвилин нашої дискусії, но я, покуль ви тут сперечалися, думав більше про, правди, якби, що на початку Європи, ось той Європи, яку ми зараз обмірковуємо, ну, одна Європа, и то, что мы маем на сегодняшний момент, что их как бы, что подобное, что адрознае. И я так разумею, что вот, когда мы начинаем вести размову про одну Европу после войны, ну, там, об'єднання угля и стали и так далее, то для меня это перш за все, вот это, ну, как бы, я не ведаю, как это назвать, амбиция и право и деяние, спробувати вирішати питання, якби, які лежать поза межами твоєї, якби, ну, твоїх, може бути, можливостей. Ну, що перешкоджало після Другої світової війни покинути, якби, як і після кожної війни, покидалося все, якби, як було. Одні ахвяри, інші там переможці і так далі. Це означало певну амбіцію тої Європи, яку ми зараз, якби, яка стояла ось на самому початку, взяти на себе вот эту надповестку і спробувати вирішати, ну, на той момент глобальні питання, яких можна було розуміти глобально. Що насамрэч принципово, якби, не отримлюється на сьогоднішній момент. Тобто, коли просто порівняти ці дві ситуації, там 45-го года і 2017-го, то менавіта ось у этой здольності або адчуванні свайго права і магчымасці гэта вырашаць, вот яно, як бы, адрозніваецца, на мой погляд. І по великим рахунку яшчэ праблема заключаецца ў тым, што, ну, свет настолькі ускладніўся за гэтыя колькі 70 год, што, можа быць, сучасныя палітыкі ці інтэлектуалы бы марылі пра сітуацыю там, хаця 45-го года, то это может быть и немашина, так сказать. Тогда уже, коли разважать, то треба разважать докладно. Да? В 45-м году ничего такого не могло быть. Ну, 40. Вот. Спочатку было треба разобраться, обудить, отразить Германию. Да? Покуль Германия была поделена на 4 оккупационных зоны, ніякої одної Європи бути не могло. Навіть коли Роберт Шуман там про гэта марыў на той момент. Потым была створана ФРГ, і толькі пасля гэтага можна было вырашаць праблемы агульных эльзасска-латарынскіх, рурскіх ресурсаў для вайны.
Ну, ви падчас ось нашої розмови так само ставили питання стосунків, наприклад, інтелектуалу, ці людей, які, скажімо, керують ідеями, програмами, процесами, ну, докладні, ну, от, реалізують певні ідеї, так, пускають реалізацію. І, скажімо, політиками чи бюрократами, як ми їх там називали. Ну, это разные вещи, политики и бюрократы. Я розумію, що вони різні, часом вони якби один одного підміняють. Нет, Ну, это вельми трендно, коли. ну, от маємо, що маємо. Бо політики не можуть підмінити Ви бюрократів. зараз відвлікаєтесь на несудні істотне. Ну, конечно. Я маю на увазі, що якби хто ким керує, і хто кому ставить задачі, і хто кого використовує. Ну, От, я Зікович, ви то ведаєте. Я ведаю, що у вас всім керують інтелектуал. Да. І що вони накерували? Не, почекай, вони обмовилися керувати, тому і проблема Ну, повстала. Як тільки інтелектуали відмовляються від керування, повстає та ситуація, яка повстала сьогодні. Розгубленість. ну, это значит, что весь этот час, пока европейский проект развивался поспехово, інтелектуали заховували своє керівниче право і функцію у цьому проєкті. Да. І це можна якби, доказати і прослідити, просочити, яким чином вони це реалізують. Ну, коли поставить это на мету, то я думаю, что можно это и доказать. Коли это не видовочно. Ну, я не ведаю ці відовочні. Ну, питання ще в тим, що я чому я тут згадав, що мир так ускладнився. Це значить, що будь-яка там програма, яка запускається, вона в певному сенсі не включає в себе все те, що відбувається по ходу. Коли Шуман і інші запускали програму там Думаєш про ті виклики, які будуть зараз? «Один Європи», вони шмат яких речей, ну, в принципі, не могли справді серйозно з ними працювати і розуміти. Ні, ну, конечно, але ж програма, ось як ми це обмірковували, є ще на тих гульнях, які були присвячені програмуванню, той самому Віценгені, да? Програма – це те, що існує у межах програмування. Програма – це завсёды рефлексія кожного кроку і розпрацовка іншого кроку при прийнятті певних, ну, не веду, постулатів, там, да, сиходних яких постулатів і методів. Ні, ну якраз Ну. так Влад каже про те, що коли це перетворяється у неку інфраструктурне просто розгортування, то ну, так. Ну, просто, розумієте, для мене відказ такого кшталту, що просто отримався збой в програмі, Ні. і в 2011 чи яким там, після 2008-2009 года, просто відповідних інтелектуалів не оказалось на своєму відповідному інтелектуальному місці, щоб далі розвивати цю програму, ну, щоб вона не давала збой. Для мене цей відказ, ну, якби, не вельми упевнюючий. Чому, наприклад, сьогодні ми маємо ситуацію з шматслойною, якби, проблемою європейського проекту. Ну, давай поглядим на Брексит. Да? Ось, хто прийняв рішення про вихід Великобританії з Єврогазу? Джеймс Кэмерон. Джеймс Кэмерон запустив это глупство, референдум. Ну, Ён ідіот, блин, Ну, вынес гэта питання на референдум. в этом сенсе він не Але ж ён не был за. Не был. Он был просто Тому такий дурний, що виніс на референдум. ён, прем'єр-міністр Великобританії, не ведал власной країни і настроїв свого насельництва. Так, есть. Да? Помилився, і соціологи йому наплели не тое, що треба. Да? Тому ён, блин, это саме упевнений, що ангельці проголосують супроть виходу, виносять гэта на референдум, да? І яны голосують не так, як ён сказав, на 1%. До речі, вельми британська історія. Помилився, так? Вельми А хто прийняв рішення? Не Кемерон же ж Ну, приймав. британці. Британская Это 46%. черга. А? Ну, ось ті, Люди. хто проголосували. Ті, які не думали, ті, які покривджені до сьогоднішнього дня на Тетчер, яка там влила эту Британію у єврозв'яз, ті покривджені, незадоволені, і не тільки там уступленням у єврозв'яз під час депресії, яка була в Ангельщині, заховавши эту пам'ять,
Да? Але ще й незадоволені пакистанцями, які тут живуть побач, і гадять там у Лондоні і так далі. Да? То бок люди не інтелектуального, не адказного класу за гэтыя рэчы, а вось, ну, як беларусы. Вынесите пытанне на референдум у Беларуси. Такое, там, про смертное покарание и так далее. Ведаете, что вы получите, да? Тому, кто доверяет в этом сенсе народу, принимать решение. И вот, когда мы берем Великобританию, да, и вот это, ну, субъекты, да, те места принятия решений, где принимается решение. И когда мы перелічим в это место, да, то мы знойдем того, кто привел Британию до Брексита. Зараз возьмем весь ее развяз. А где в ее развязе на сегодняшний день принимаются решения? Ранее Хабермас выходил, як відбувається керування Хабермаса. Он приходит на з'їзд соціал-демократичної партії и читает лекцию, робит доклад, ничего не пропонует, ничего там не вырашает, ничего не загадывает. И он ставит перед съездом социал-демократичной партии проблемы. Ставить проблемы, потім яны раюцца, а як з гэтых праблемаў выходзіць? Што трэба рабіць? Яны адчуваюць і перажываюць гэтыя праблемы. І так адбываецца кіраванне інтэлектуаламі партыйнай дзейнасцю, а не становление там старшиною партии и загадок. Да? Как только Хабермас перестает читать лекции на съездах партии, все, его кіраванне скончилось. И тогда кто начинает кіравать? А вот те, кто стандарты на огурцы водят. Да? И тогда сопроводы, а где там дух? Где дух? И где в Европе сегодня? Есть там куча проблем, кризис, а іншую думку розуміти ви навіть не собралися. Они у вас все черники, недалекие люди, які просто там бум-бум-бум. Вот як можна вирішити хоч якусь проблему, не розуміючи ну, ніяких опонентів, всіх этих там дурних консерваторів, які там з печори вилізли, там, хочуть всіх вернути назад. Чому не розуміючи? Треба зрозуміти. Ну, як можна розуміти, коли от, зводять все там, весь Брексит, да, Ширин збунтувалась. Ну вот, яких це уровень сенсування? Я спытался не про бунт черни, я спытался, кто принял решение. Ну, такой абсолютно безглуздый, там вот, ну, просто вот. А оно что, было глузное? Может быть, там подлечили нечто, да? Может быть, кировались там высокими мотивами, может быть, реализовали платоновские идеи. Что, серьезно, думаете, что тут есть некая истина? Я не думаю, что что можно есть вот истина. сказать вот так. Есть калькуляция. Это не антология, арифметика. это не некая истина. Это сфера меркования. Тут будет градация. Да, сфера меркования, тому ничего анализовать не треба. Так вот, питание сегодня, Влад, с 1949 года Европа шла на узды. Да? Кожный раз, ну там не зусім там просто, скачками певними и так далее. На сегодняшний день экспансия, развитие спынилась. Тое, что мы зараз обмярковываем, тое, что цікавить. Так? Вот з гэтага моменту развилка куды пойдет? Ну, это, конечно, это всех цікавить. Ну да. И... Может обновиться этот рух наперед, ці ён пойдзе униз, на деградацию. Это фактично, ну, я чому питався наконт, хто ким керує, яких стосунках не знаходиться. Наш отказ, в принципі, зрозумілий, я його в великій ступені поділяю, що ну, там, это отказность європейських інтелектуалів, які у певному сенсі на сьогоднішній момент не займають той ролі і той позиції, яку вони повинні займати відносно тим ліку дальнішого розвиття європейської ідеї, або там експансії Європи, як би ми не розуміли цю експансію, може бути, це не завжди треба розуміти територіально. Але мой другий тезис заключався в тим, що немає такої відказності зараз кластерно-класової.
тым сэнсе, што вот ёсць інтэлектуалы, якія на гэта ўсё адказваюць. У маім разуменні не меншую як бы адказнасць за гэтую сітуацыю нясе палітычныя эліты Европы, якія фактычна на сённяшні дзень маргіналізаваныя і не выконваюць тую ролю, якую яны павінны выконваць. Таму што Хабермас, чытаючы лекцыі сацыял-дэмакратам, для того, каб это все працавала, павінны быць адпаведныя сацыял-дэмакраты яшчэ. Не, ну это зразумела. Калі я абвастраю гэта да адказнасці інтэлектуалаў, да, я разумею, што ніколі інтэлектуала не назначыць крайнім. Крайний будет той, кто на сегодняшний день там узначальвае державу, партию, то бок палітыку. А што мы маем сёння ў палітычнай культуры Европы? Па-першае, мы фактычна бачым ліквідацыю спектра палітычнага. Так? Это бачна вельмі добра на шведскіх выбарах регулярных і так далей, калі фактычна наяўнасць правільных адказаў ведаюць любыя левыя, правыя, цэнтрысты і так далей. І фактычна выбарчы працэс ён сходзіцца не на той, што ты прадстаўляеш нейкую частку грамадства, якая там не партійны працэс ідзе, а ідзе фактычна такі піараўская палітыка, якая медыізаваная і так далей. І ўсе правільныя адказы маюць ўсе партыі, там адрозненні значна меншыя. Это такі першы момант. І другі момант, фактычна, это вялікая арыентацыя на людзей, якія, галасы якіх трэба атрымаць. І фактычна размова ідзе таксама пра тых людзей, якія фактычна галасуюць супраць нейкіх рэчаў, альбо не супадаюць з табой фактычна ты павінен заваяваць сваіх апанентаў. Альбо хаця б нейтралізаваць. Что это значит? Это значит фактично маргинализацию политичных курсов в краинах, и она фактично становится больше споживецкой, она становится меньше ориентованной на долготерминовые глобальные выклики, які могут не разуметь люди, які голосуют на звычайных выборах. Люди ніколи не разумеют, за что они голосуют. Не, Улад же каже про, я так разумею, про одно это абсолютно слушно, хотя мне кажется, что как раз апошнім часом это змяняется, да, про то, что замест локальных, да, партийных, партикулярных інтересів, які просовують певні програми і уявлення про світ, там, правые, левые и так далее, які можуть не охоплювати все населенство, не давать отказа усім, але просовывать свою линию, да, все до центра смещается и такое становится популистское, тем больше, чем больше, тем легче. Але зараз мы бачимо, що якраз ее спектр, да, спектр поширяется. Да ничего не поширяется. Глядите, правые, левые, там не ведаю, северные, южные, там есть голубые, зеленые и так далее, это все уявления со старого свету. Калі были розныя падыходы да агульных праблемаў, да, из розных боков люди давали розныя адказы. На сегодняшний день, калі паўсталі новые выклики, все гэтыя подразделения павінны быть адменены. Яны адмененыя, и менавіта таму социал-демократы ничем не адрозніваюцца ад либералов. Консерваторы, националисты ничем не адрозніваюцца от... Глядите, тады и Андрей подтвердил, да, что зараз зноў жа спектр з'яўляецца, тады гэта спектр на ўзроўні нацыянальных дзяржаваў, а на ўзроўні глобальных выклікаў яго няма. Я правильно разумею? Чему нема? Вы сами сказали, что няма. Нет, глядите, все политичные размежевания на правых, левых, красных и яны актуальныя толькі перад выклікамі часу. На сённяшні дзень, калі ёсць выклік, стаўленне да гэтага выкліку і адказы на выклік сусветны, глобальны, можа даць раздзяленне на гэтыя партыі, на класы.
Старое разделение не мае ніякага сэнсу. Да Бо іх разыходжанне адносна пазаўчорашніх праблем. Я і кажу, што пазаўчорашнія праблемы, тое, што вы называеце пазаўчорашнія праблемы, гэта праблемы, напрыклад, на ўзроўні нацыянальнай дзяржавы і ўнутранай палітыкі. Чаму? Еўропа таксама. Еўропа таксама, агульная Еўропа. Уж праблема-то сёння еўрапейская, а не нацыянальных дзяржаў. Я Нет, про іншае кажу, а вы не чуєте. Просто то, что ты кажешь, ну, ты маешь рацию у гэтым, але вот что адбываецца з палітычным спектрам, просто калі мы глядзім на канкрэтна палітычную сітуацыю сённяшніх выбараў у Еўропе. Што вось гэтае старое размежаванне, якое не актуальнае як бы стала, но зараз усё агулам, вось усе гэтыя левыя, правыя, кансерватары, хрысціянскія дэмакраты і зялёныя, яны агулам называюцца партыі эстеблішменту. А на іншым спектры палітычным з'яўляюцца альтэрнатыўныя. Маргіналы, так. І яны, вот, гэтыя альтэрнатыўныя, і цалкам неважна, якія гэтыя альтэрнатыўныя. Альтэрнатыўныя правыя, альтэрнатыўныя левыя, ці што заўгодна. І гэта раздвигае спектр паміж вось гэтымі альтэрнатыўнымі і старымі эстаблішменцкімі, абазначаючы пэўны такі палітычны вакуум, які вот запатрабуе упрыгвання чагосьці вот новага. Вот у гэтым конкретна палітычная сітуацыя. Толькі тут трэба разумець зноў жа. Трэба тут вывучаць гісторыю, да? І не проста запазычваць схемы гістарычныя, а разумець аналогіі пэўныя. Да? Як толькі справа даходзіць да такіх рэчаў, там пачынаецца палітыка не розуму, а сілы. Ну так. Ну і сіла ў кожны раз гэта, кожнае стагоддзе гэта іншыя рэчы, сіла. Да? На сённяшні дзень, вось калі мы маем такую разгубленую Еўропу, і ў Еўропе няма ваеннага саслоўя, напрыклад. Ну, калі ў лацінаамерыканскай краіне даходзіць да такіх справаў, там военные бяруць і так далей. Да? В Еўропе няма военных, якія маглі взять на себе гэтую адказнасць. А хто ёсць? І вось калі гледзячы на сённяшнюю Еўропу, да, я кажу, там, чернь, не важно, да? Еўропа кіруецца фармальнымі прынцыпамі. Да? Вось гэта рэферэндум трэба выконваць, да, трэба выконваць. І гэта не маса, якая была пад часы 19 стагоддзя, якая выходзіла на барыкады. Гэта нават не тардаўская публіка пачатку 20 стагоддзя. Да? Гэта зусім новая з'ява, якая на сённяшні дзень не канцэптуалізавана. Але ж праблема Еўропы – это праблема свету. І сёння сіла можа з'явіцца звонку. І таму, калі Путін в інфармацыйнай вайне працуе з грамадскай свядомасцю, масавай свядомасцю еўрапейцаў, да, ён не робіць розніцы паміж правымі і левымі, паміж там кансерватарамі і лібераламі. У гэтым сэнсе Путін аперажае еўрапейскую думку сённяшнюю. Бо ён працуе са сваімі інтарэсамі, адказваючы на па-свойму, па-дзікунску адказваючы на сусветныя выклікі. І пакуль Еўропа чешацца, спазняючыся на 2-3 гады, пра якія ўлад на пачатку казаў, да, сіла прыходзіць звонку. І гэтая сіла можа рабіць з Еўропаю сёння ўсё, што захоча. По поводу правого и левого я хочу сказать. Я не соглашусь с этим мнением. На мой взгляд, правое и левое существует, оно будет существовать. У меня есть такое подозрение, что оно будет существовать всегда, пока существует политика. Другое дело, что кто правый или левый в данный момент, это будет меняться. По мере того, как в Европе традиционные левые смещались к середине, ну, по мере достижения ценностно-нормативного консенсуса и исчезновения противоречий между ними, появляется, вот как сказал Егоров, появляется другое крыло, которое становится левым в данном спектре. И мы видим это по той зашкаливающей политкорректности, которая сейчас как раз левыми предлагается, да, и мы видим там в Америке отчасти. То есть левое и правое будет, потому что это, ну не знаю, к сущностным
основам политики, как день и ночь, да, существовать всегда. Что касается, да, еще, там просто разные вопросы были, по которым, может быть, в конце тогда, может быть, еще высказать. Да, пожалуйста, Вячеслав. Ну, я бы, может быть, это по-другому развернул между правыми и левыми. Я бы сказал так, что всегда будут партии Синицы и партии Журавля. Потому что, ну, то, что мы сейчас наблюдаем, это, в принципе, все равно вот борьба между неким сохранением, то есть статус-кво, и прогрессистские какие-то установки или амбиции, да? Как Ну, бы это вот. то же самое, Да, что я сказать. да. Всегда будут Тори, всегда будут Виги, всегда будут эти Да, прогрессисты всегда и будут два консерваторы пола, там, и так далее. Да? Остается Это делиться понятно. относительно чего. Да. Вот вы рисовали эту стрелочку и дальше там вверх хватать. Вот вверх это куда? Вот чего там в итоге? Не хватает. Да, я хотел бы уточнить, кстати, про век. Да? Вот мы знаем вот эту вот линию, которая росла. Она, в Всемирный принципе, Европейский Союз могла, такой. вот показатели этого роста, да, могли ли они продолжаться дальше? Или, может быть, это естественный процесс, что вот в этом качестве рост неизбежно должен был закончиться? Ну, то есть, были ли как бы дальше, собственно, возможности для такого роста, который Европа имела? Или, может быть, это просто период экстенсивного развития, который с неизбежностью, так сказать, имеет свой конец, и, наверное, какие-то другие этапы наступают? Понимаете, Может быть, кризис. я вроде бы все сказал. Да? Я сказал следующее. Значит, момент, когда европейская цивилизация становится глобальной цивилизацией, то, соответственно, экспансия состоит не в том, чтобы включать в Евросоюз еще Черногорию, Сербию, Беларусь, Украину там, и так далее. Экспансия состоит в определении общемировой повестки дня. В этом состоит экспансия. И на сегодняшний день как бы, да, в мире существует несколько центров, на которых вроде бы лежит ответственность за определение повестки дня, при этом мы на фоне кризиса общемировых институтов. Ну вот скажем, Организация Объединенных Наций, которая была создана в период между объединением, период после окончания Второй мировой войны и началом объединения Европы. Да? Она была инструментом победившей коалиции в установлении мира уже не только в Европе, а на планете. На сегодняшний день она трещит по швам. Мы имеем дело, опять же, с кризисом международных институтов. Соединенные Штаты выходят из ЮНЕСКО. Главный спонсор, главный донор, как бы, да, ЮНЕСКО. В Совет Безопасности ООН лихорадочно теряет влияние на международные процессы. Кто берет на себя ответственность за то, чтобы определять международную повестку дня? А международная повестка дня складывается из экологических проблем, проблем великого переселения народов, ну и, соответственно, идеи, предложенные для мира. Идея мира, как это было после страшной войны, уже не срабатывает. А другой идеи не предложено. Ну, кроме потребительской, а потребительская не вдохновляющая идея. Ну, соответственно, как бы эти проблемы стоят перед миром, и кто будет предлагать решение этих проблем? Вот когда я рисую эту стрелочку вверх, вот здесь, я говорю о том, что Европа становится лидером глобального общественного мнения. Или не становится? Да. Или не становится. Потому что другие претенденты это кто? Китай. Китай, Америка, Путин. Да? Ну, Путин. Ну, есть еще исламский терроризм. Да? Который тоже, в общем, Кое-что может глядя на все, весь этот бардак, тоже имеет что предложить. Ну и, соответственно, что предлагает Америка? Что она предлагает? Пока ничего. Из Киотского протокола выходит. Пока ничего. Там, Америка пока предлагает только негативные ходы. Вот не будем этого делать, не будем с этими возиться. С водой песочницы с вами не будем работать. Что предлагает Китай? Ни хрена не предлагает. Пока ничего. Единственный, кто предлагает сегодня, это Путин.
Поэтому и левые, и правые, и националисты, и либералы все любят Путина. А что Путин? А что, собственно, Путин предлагает? Путин предлагает разрешение сирийского конфликта, который просрала Европа вместе с Америкой, например. Не, я имею в виду Путин предлагает глобальном... вернуться к многополярному или к двуполярному вот, миру. Да, да, хорошо, да. Сдерживание там и так далее, да, противовес. Путин предлагает, пусть и с перемещенным центром азиатского там, мира, да, противостоять глобализму, то есть повернуть назад процессы глобализации. Путин возражает, Разделение сфер влияния. разделение сфер влияния. Да. Многополярные. Фактически это совпадает по направлению с манифестом европейских консерваторов, с Орбаном там, и так далее, и так далее. Да? Но при этом, как бы, кто такой Орбан, а кто такой Путин? Две большие разницы. И, вот, а главное, Европа засунула куда-то что-то, да? Зачем-то. И глядя на это все, просто на простого мелкого хулигана, сопоставимого там, не знаю, с премьер-министром Швеции по ВВП, там еще по каким-то этим делам, да? И ничего сделать не может. Потому что у Путина есть миссия, у Путина есть идея, у Путина есть множество союзников во всем мире. Причем союзников нового мира. Если раньше государства национальные определяли международную политику, то опять же, в 80-е годы сложилась ситуация, когда государства начали резко терять лидерство в этом, да? Потом они опять, правда, его вернули, отобрав у ТНК эти все функции и так далее. Но сейчас народы определяют, не государства, а народы. Иногда государственные деятели, мужи, берут на себя функции кондукторов. Ну, типа Кэмерон, который не решал ничего с Брекситом, блин, да? А просто ошибся в расчетах. Или как этот Пачдемон, Там Димон практически был. почти Пачдемон, да, из Барселоны. Да? Он что ли решал что-нибудь как бы про каталонский референдум? Нет, он просто как это разрешил его. Давайте, ребята, будем это самое. Ему объясняют там то, объясняют эти вещи. Не, блин, он же кондуктор. Ему взятки гладкие и все. Но на самом деле Путин конструктивно не решает. Не решает Путин конструктивно. Он просто очень умело спекулирует. Нет, то, что он не решает конструктивно, это понятно. Но на слабостях спекулирует. Конечно. Смотришь, два подмена проблемы, что есть люди, которые будуют глобальное человечество и хотят ликвидовать нации, и ты, люди, які выступают за то, что нация и есть человечество. И сказать, что это Путин просто всю эту идеологию разностайного человечества, багаття якого уросте в глибиню, абсолютно не велюются чужие коштовности, тем, что скажут, вот это Путин. Перестань таковать. Покажи пальцем на того, кто хочет разбурить нацию. А вот эта ваша стрелочка, да, вот там глобальное человечество. И не треба быть нам надто разумным, как это подсказать. Это же не глупство. Не глупство. И это все не так. И великий Европейский Союз на весь свет. Одна бюрократична структура на всіх, все мобільне, все переміщається, всі змішані, у всіх однакові прави, усі однакові. І уся нація зведена до некого там колориту, там, не знаю, музейных экспонатов, там, этнографии какой-нибудь там. Откуда это чудо? А доведите до конца свои думки, коштовности, и что будет виникнуть. Когда идти до той думки, вот какой ты говоришь, треба вот все там. Вот куди ви радикально спросить. Глобальное потепление. Чаяние ледников Гренландии. Вам кажется, проблема головная у нации, что то решение, яке пропонуєте, цілком ігнорує насамрэч эту проблему. Вы сами кажете, народы решают. Вы не хотите про них думать, про этой нации и народы. Послушай, а что про них думать?
Ну что вы Ну думаете? что про немцев А думать, про нацию? А что вы кидаетесь? Ну вот... Не, ну блин, видишь, вот когда мне приписывают то, что ни в голове, ни в заднице у меня не Ясно, Михал тебе приписывает. Ну, приписывает, это ну, И при этом просто речи чуть не хочет. просто речі чуть не хоче, там, і він просто виражає свою певну позицію. Навешиваючи, Ориенталистским поэтичным. і ви на його Вы навешиваете, только как бы, что зараз сказали, те что саме. в свете есть там 4 силы. Путин, Европа, США. Интеллектуал называется. Вот так вот треба разважать про свет. Вот так вот, такими концепциями. Путин, Европа и США. И еще исламский террорист. Да, конечно, да. И что? Ну, Ну, Міха, А что тут не то, что я сказал? Чекай, не так не кто то? из нас все спрощает? Ні, почекай, Михайло. Односно чого я це Односно сказав? чого це? Це ж не описання світу ввогуле з усією різностайністю. Относно чего? Описание В односно каких чого? рамках? Усіх людей, які мають стоять в опозиції до якогось глобального проєкту, мають за собою певні коштовності, вартості свої ідеї, свою філософію, ви називаєте їх всіх Путін. Судовно просто. Все эти там консервативные мастери, вся их традиция, штампик на этот раз, все они козлы просто. Там, черни. Послухай. ну так і Путін неправда. Путін керує твоєю працею у ПВТ, чи де там ти у ЄПАМі працюєш. Путін ставить вам А задачу. вот это тут причин. А при чим тут то, що ти говориш? Я по теме. Нет, Не по темі. не по темі. Ти приписуєш якби, людям те, що вони не кажуть. Да. Приписуєш абсолютно безподставно. Что именно это? Ну, ты приписываешь некалькі речаў, што яны выступаюць агентамі глобальнага чалавецтва. Да? По-другое, ты приписываешь людям, што яны не разумеюць важнасць разнастайнасці Займаються там, люди развиттям культури національної. Я чапаю гэта. То, что вы бачите Нет. своей коштовностью и бачите с одного погляду, для інших людей это погроза. Ну, конечно. І я розумію для тих інших людей, чому для їх Європейський Союз, глобальне керування, всі ці міжнаціональні структури, які будуються, і коштовності, які нав'язуються всьому світу, чому вони сприймаються як погроза. Это не значит, что это Путин. Ну что мозгов не надо, блин, у этих людей. Это полова человечества, яка не хочет так жить. И у их треба Послухай, ну, розуміти. блин, никто вас не трогает, живите как хотите. Блин. Что вы, блин, так возбудились? Откуда этот страх? Повинна відбуватися європейська експансія. Вот это... Ну, от Маскевич, Да, як да. ищете, що? Куди ви хочете эту експансію? В Антарктиду. Куди? В Антарктиду. Да. Є куча інших культур, куча інших... Послухай, я не говорю про культуру Робіть твою. експансію. Занимайся своей Да культурой. какой Никто экспансия? не трогает твою культуру. Что ты переполохался? Я тебе мешаю верши писать. Он Эти аргументирует. программы, блин. Он аргументирует, он не Так нет, блин, иррациональный страх. Иррациональный страх, да, как не выражать погрозы реальные. Иди навала, як это Глобальное объединение. Гульне престолу, да? Идут белые ходаки, да? Ну, А яны там выражают свои семейные проблемы в этот час. Мне кажется, что иррациональность тут с обеих сторон звучит. Да ладно. Поэтому есть предложение как-то эту иррациональность Ну сублимировать. давайте, вот тогда Сублимировать. давайте скажите мне, глобальное потепление есть? Нет, оно будет вот так вот, независимо от вашей воли, простите, Ну, меняться. нет. Периодически оно Да будет ты- меняться. Спросите у экологов. И зачем нам это ставить на передний Я план? шмат спрачался с экологами про это. С тенденциозными, которым нужны гранты, но не с теми объективными. Да. Тут же, получается, можно играться, Что обыгрывать. такое человечество? Человечество – это структура, где ты маешь некое место. Нація – это, в принципі, певний об'єм, за який, насамрэч, не вийти. Коли ми об'єднаємо націю в Європейському Союзі, то там буде своя структура з певною кількістю місців, ролей, які там можна грати. А кількість людей буде велика, а місців стільки само, скільки у маленької нації. У глобальному світі буде знову стільки само місців, ролей, які можна грати, скільки в маленькій нації. А людей буде ще більше. І от цей конкурс на це місце, на глобальную роль у этой великой нации, он будет просто вот такие шаленые, да? А з чого ти И, насамрэч, все это нібито об'єднання в різні структури, нав'язання всім яких моделей, воно
Нет, не возбогачай, Свет. Ну не вырашай никаких Только не проблем. кидайтесь на боярина Нет, зараз. я- Бо за гэтым стаіць анталагічная структура і как бы Ну, тут структура Люди не антологичная. хочуть жити у Я глобальному бачу, чоловіку. давно описанная. ну як це називається? Ну як это написано? Это было подчас 1830 года, да? Калі сялянаў беларускіх запрашаюць далучыцца да паўстання, яны далучаюцца, забіваюць свайго пана і вяртаюцца назад у вёску. Ім кажуць, так трэба ж у Украіне захвапіць уладу. Якая ўлада? Якая краіна? Іх свет замыкаецца толькі на іх вёскі. Не. Тут іншая Боярины як бы цалкам іншае сцвярджаюць. А у боярина трохи больше свет. И он замыкается на нации. Ось и все. Нет. А великого света он просто не бачит. Ну не так. А я? Ну не так. Ну просто от з гэтым трэба тады як бы разбірацца. Ну А што кто ты в этом великом свете? Какая твоя роля? Что ты там робишь? Михаил, ну, вось, ну ты докладно якби спрашаешься не з тым, ну не з той позиции, якую тут выказывают. Ну вось гэта докладно. Вот ты спрашаешься з нейкім, ну якби, імкненнем до великой. Питание в тем, это разбурая нация, чи не разбурая? Не. Забирай Не краная. нацию. Да не забирай краная некую гэта владу, нация. разбурай нацию. Нация повинна иметь владу над собой у себе. Тогда она не разбурается. Послухай. Так ніхто не супротивляється. Послухай. Такие структуры, как Европейский Белорусская Союз, нация. глобальные структуры, Что они ты все маешь забирают владу зараз? внутри нации. Ты зараз Приносят маешь? себе на глобально некий інший уровень. Ты зараз маешь уладу? я не маю, а націю маю. І насрав я на эту владу. Европейского Союза нас снимали, ну нет. И что? Так, я пропоную скончить. Да, я думаю, что... Вот сейчас вычерпанные, я... Але я порозбирався з Програма боярином, бо він європейської не інтеграції. так знайомий, як ви на його наїжджаєте. А можно резюме какое-то? Бо як можна не наїжджати, коли він бере, такує, да? Не слухаючи нічого, свою думку тільки як проігрує, як варганчик у голові. Просто, ладно, все, давайте А скончим. можно резюме какое-то подвести? Под заголовок, скажем. Потому Какой что ответ на гранти заголовок- Євросоюзу? Ви ж бачили, що тут розгорнулося. Отак от все і у Європі відбувається. Ну. Нет. Питання ж не Євросоюз, да? Питання у, ну, якби, європейської ідеї і можливості, ну, існування і Ну на давайте, іншому, ну, якби, на іншому узровні, у іншій ситуації, яка, ну, якби, зрозуміла інша сьогодні. це твоє резюме? Ну, гэта резюме складаецца ў вычарпанасці папярэдняй праграмы і у пытанні перад, нават не перад Евросоюзом, хоць ён, ну, як бы, вызначаецца як палітычны актор, да? А перад, ну, як бы, еўрапейскім мысленнем і уяўленнем пра Еўропу на той, каб адказаць на гэтыя выклікі. І на сёння мы гэтых адказаў не бачым, нідзе. Влад, ти може опошнім тоді? Раз ти у Я нас с гостем пришел, а вы тут на меня тут понавешали резюме и все такое. Ну, Не, ну я могу по опошному. а вы еще не сказали что да, ну так. Європа контекст, сказали. Союз. Ну, ось я описал всю эту ситуацию в этом тексте «Глобальное потепление после холодной войны». Да? В этом сенсе ось я бачу гэты три глобальных проблемы. Проблема первая – это глобальное потепление. И мне не важно, что праз 30 год оно повернется и будет там глобальное похолодание. Мне все гэтые спрэчкі до фонаря, потому что невядома гэты лаг. Тут істотна, колькі будзе цягнуцца вось гэтая фаза, бо с таяннем леднікоў там, и так далее, зараз, это выкліча так званую кліматычную міграцыю. Мільёны, а то и миллиарды людей зварухнуцца со сваіх месцаў, дзе будзе немагчыма жыць і куды яны пойдуць. Вядома, што яны пойдуць туды, дзе лепей, а лепей у Еўропе. Значит, тое, што яны прыйдуць у Еўропу, да, гэта досыць верагодна. І верагоднасць гэтага блізкая до 100%. І ідучы ў Еўропу, яны будуць зносіць цывілізацыю.
зносіць так, як гэта зносіла першая хваля перасялення народаў падчас заняпаду Рымскай імперіі. Далей, яны б маглі прыйсці ў Еўропу і жыць па-людску, па-еўрапейску. Але ж яны прыйдуць з іншымі ўяўленнямі пра жыццё, пра тое, што добра, што дрэнна і так далей. І гэтыя іх погляды на тое, што добра, што дрэнна і як трэба жыць, значна больш пераканаўчыя і значна больш цвёрдыя, чым еўрапейская, саплівая, мультикультуралісцкая сёння ідэалогія. І калі Еўропа не пачне выпрацоўваць моцную, вартую ідэалогію, ёй не будзе чаго супрацьпаставіць вось гэтай усёй навалі. І гэта канец Еўропы. А паколькі у свеце няма ніводнай іншай цывілізацыйнай ініцыятывы, якая магла б быць суразмернай планетарнаму маштабу, то гэта канец цывілізацыі чалавечай. Вось такое резюме у меня. После такого резюме не тяжко казать свое резюме, потому что, в принципе, оно как бы достатково фактично сценарий социальной катастрофы, а фактично глобальной катастрофы. Я в этом сенсе ближе все ж таки по высновах до того, что Таня сказала, и разумею так, что сегодня там сучасна Європа фактично знаходиться в такой якби ідеологічній біфуркації, яка якби от не ведаю колькі є часу якби на адкази, але фактично, коли в ближайший час вот эта идея адзінай Європи, ну, сучасной Европы, глобальной Европы не будет, якби, не атрымае новое наполнение, то фактично великие ее сумневы, что она якби жыццяздольная надалей. Ну, в всяком разе у формате развития. А другие элементы этого являются, в принципе, я про это казал, все ж таки думаю, что размова вось з той часткой сусвету, які за другую, якби, за другі шлях, скажем, больш реакційны, может быть, и консервативны и так далее, это фактично размова таксама, наколькі пераканаўчы ты можешь прапанаваць свою ідэю, якая здымае тыя рызыкі, якія бачаць вось людзі, якія падтрымліваюць, якби, может быть, менш амбіцыйныя, альбо больш зразумелыя прапановы, якія ідуць там з боку, ну, кансерватыўных групаў сучасных грамадства, як лакальных, так і там больш глобальных. Я маю на увазе, што такого ж кшталту выклікі існуюць, напрыклад, на ўзроўні самой по себе там краіны, ну, напрыклад, Польшчы. Да, там, калі ты назіраеш, што адбываецца з усімі тымі, хто якби будаваў тую Польшчу, якую мы там ведалі да там 2015 года, ты разумееш, што яны ў вялікай дэпрэсіі, вялікім заняпадзе. І гэта таксама пытанне ўзаемаразумення разнастайных вось групаў, якія у стане взяць гэтую адказнасць палітычных, інтэлектуальных, магчыма, эканамічных групаў, ну, калі вот вяртацца да кейса з людзьмі, якія, можа быць, маючы вялікія капіталы, трошкі іншымі маштабамі здольныя, ну, ацэньваць там перспектывы чалавечыя. Ось, таму, ну, вот, в принципе, это такое маё резюме, может быть, не вельмі пераканаўчае, але фактично это вось, вот это режим стендбай, он можа працягнуцца не так долго. И альбо это будет поступовое разрушение того, что мы замацаваны, альбо все ж таки на гэты адказ, на гэтыя пытанні будуць знойдзены больш пераканаўчыя адказы и зроблены прапановы. Хоть пакуль што вся наша дыскусія, по-моему, не перевела ні да якіх адказаў, адкуль гэтыя прапановы возьмуцца и якого кшталту яны, в принципе, могуць быць. Пакуль што все, з чым мы вызначыліся, гэта, скажем, максімальная планка выклікаў, якая пазначана на ўзроўні гэтых глобальных выклікаў, хоць гэта не здымае
всіх астатніх питанняў, якія в наших громадствах застаюцца. Не, ну вось пазітыўная частка, якая ёсць у гэтых правых інтэлектуалаў, на маніфест, які Сталін спасылалася сёння, она ў тым і складаецца. У тым, што вяртанне да каштоўнасцяў еўрапейскай цывілізацыі, але ж яны павінны быць яшчэ спачатку адрэфлексаваныя і выведзеныя на свет Божы. Пра іх інтэлектуалы павінны узгадаць, узабыліся. Ну ладно.